Добрай раніцы, добры дзень. Сёння гуляем у The Medium. Гэта гульня была ў нас галасаванне і трапіла ў рулетку. Дарэчы, давайте уступ у нас будзе не вельмі доўгі. Адзінае, што я у гульне выставіў яскравасць, ну яркасць. І як бы яна выставілася, але назад не змяняецца. Ведаеце, вось такі момант. Я зараз паспрабую гэта зноў пакалупаць. Я її виставив там високий, тому що мені не бачно, ну, мені світло зараз, раніцу все ж таки, мені у окенце фігачить. Вось, але нешта яна занадта можа высокая, і я думаў, можа знізіць яе, пры гэтым такой налады больш няма. Яна выставілася толькі адзін раз у самым пачатку, калі гульня згружалася. Цікава, што я з гэтым зрабіць магу. Таму што ёсць у гульне ёсць гамма. Не, пачакайце, налады яскравасці. А чаму яна выглядае па-іншаму? Гэта ж іншая гама, яна не такая, якая была. Ну ладно, давайте вось трошки притушым. Яна вось такая будзе. Цудоўна. Добренько. Адразу, я буду амаль адразу запускаць. Гуляць зноў жа будзем на ангельскай. Калі штосьці будзем прапускаць, я галоўныя біты і гісторыі буду расказваць. Адзінае но, ёсць праблемка. Першыя катсцэны даволі доўгія. Ну, там, самы пачатак ён даволі такі кіношная, скажем так. Увогуле гульня даволі кіношная. Ось, пра саму гульню, можа, варта перад тым, як яшчэ ўвогуле ўсё пачалося. Гульня зроблена Bloober Team, гэта польская студыя. Гульня зроблена да іх рэмейка Silent Hill 2, так што, у прынцыпе, яны як бы рыхтаваліся да рэмейка Silent Hill 2. Магчыма, гэта было іх як бы пацверджанне, што яны рэальна могуць, то бок, ну, тэхнадэмка, скажем так. Але гэта паўнавартасная гульня, даволі неблагая. Вітаю, Локі, дзякуй вялікі. Зараз я з гэтым самым скончу, адкажу. Дык вось, гэта... Дзякуй вялікі за біцы, дзякуй вялікі. Дык вось, у чым штука? Атрымліваецца, што і гэтая гульня была зроблена, яна хутчэй за ўсё, і гэта не афіцыйна, але яна хутчэй за ўсё рабілася як тэхнадэмка перад другім Silent Hill'ом. І яны як бы дэманстравалі, што могуць. У гульне выкарыстоўваецца асабістасць, выкарыстоўваюцца дзве камеры, адразу ў два сусветы, што вельмі нагружае комп. Я яшчэ вырашыў рызыкнуць і спрабаваць запусціць гэта з рэйтрэйсінгам, калі гульня праваліцца ў фепісах, то хутчэй за ўсё яго адключу. Бо гэта рэйтрэйсінг на двух розных карцінках, на двух камерах, абсалютна ў двух розных сусветах. Гэта галоўная фішка гульні, з якой яны яе прадавалі. Чаго я пачаў стрыміць раніцай, так, праца пазней пачынаецца, я пазней скончу. Напрыклад, учора я скончыў 10 о 9. Ну, прыкладна так. Ну, зараз у Польшчы 10. Вось, і, карацей, ну, как вы разумелі розніцу, у Менску зараз 12, у Польшчы 10, і я па польскаму часу вось у 9 вечара скончываў. Таму стрыміць пачынаць о 11, гэта, ну, такое сабе. А чаму не 3? Чаму не 3? Вось, стрыміць я буду кожны дзень ужо. Ну, кожны раз буду стрыміць з раніцы. Я думаў, што у мяне будзе магчымасць нейкая, можа, увечары пастрыміць, але выглядае так, што ўвогуле гэтым не пахне. А чаму не 3? Гэта ж 3D. Ну, блін, гэта занадта. Мне камп'ютар не пацягне. Пакуль мяне хапае толькі на 2D, разумееш. Як яно... Ну, скажем так, праца стала менш глобальна, але ў той жа момант я неяк, можа, мне незвычна. Ну, мне збівае графік, я неяк падстамляюся, але пры гэтым працую менш. Дзіўна. Паехалі. Буду ўсё тлумачыць ўжо пасля ролікаў, бо мне хутчэй за ўсё магчымасці не дадуць пагаварыць. It all starts with a dead girl. Вітаю, Рагана. Я вырашыў праэксперыментаваць, праверыць, ці ставіцца пауза. Добра, пауза ставіцца, паехалі далей.
Ever since I was little, I've had this dream. It's the end of summer. A girl is running through the woods. The moon, the scent of pines. And then the gunshot. Демагітчык не ведаю, я яму пісаў. Ён як бы ведае пра тое, што перамагла гульня. Адзінае, калі ён мог забыць, альбо яго не атрымліваецца. It always felt so real. The blood on my cheek, the cold sweat running down my skin. I'd managed to convince myself it really happened. This scar of a memory. But part of me I could never fully understand. Well, that wasn't the only part. No wonder people used to think I was strange. If they only knew. That day when the phone rang, it was the hardest day of my life. The day I went home to say goodbye to my father. Dress him up for his last journey. Put him in a suit, fix his tie. Simple. Just the things he did every day. But looking through his stuff wasn't easy. I needed a moment to pull myself together. I was almost ready. Давайте I зараз... just had to find his special tie clip. Так, добра, яна пакуль не кажа нічога, я распавяду. Яна расказвае, ну, першая сцэна яна расказвае пра Мару, якая ёй сніцца, ну, рэгулярна, з самага дзяцінства, аб тым, як дзяўчынка бяжыць па лесе, і яна прыбягае вось на пірс кудысьці, і потым у яе чалавек страляе. Вось, ёй сніцца гэта ўсё яе жыццё. І потым камера пераходзіць на... Не ведаю дакладна, які гэта польскі горад. Вось, і падзеі ў Польшчы адбываюцца. Так вось, пераходзім у падзеі ўжо сучасныя, і не толькі Мары, таму што яна быццам бы ў пачатку расказвала гісторыю ў нейкім доміку, дзесьці невядома дзе. Яна быццам бы расказвае гісторыю, то бок мы у рэтраспектыве, так, у флэшбэке у гульню гуляем. Вось. І падзеі зараз яна хароніць свайго тату, то бок, ну, літаральна пахаваннем будзе займацца. Я трошки гуляў гульню, калі што. Я не прайшоў, я далёка не прайшоў, хутчэй за ўсё максімум трэцяй адолеў. Вось, гуляў на PlayStation 5, зараз мы гуляем з камп'ютара. Так, зараз 99-й, так, і план расклад увогуле. Я магу прачытаць, так? Так. Добра, ну, распісанне, расклад яго. І таты. Я агулам адразу распавяду пачатак трошкі. Нам гэта будуць расказваць скрозь прадметы, скрозь кароткія сцэны, але насамрэч, ну, гэта трэба яшчэ звязаць там некаторыя моманты. Раскажу адразу. Наша гераіня з'яўляецца медыумам, вельмі незвычайны чалавек, які можа бачыць мір мёртвых. Так? І пры гэтым яна яшчэ працуе ў агенцтве, як яно, ну, магільным агенцтве, я не ведаю, тыя, хто займаюцца пахаваннямі, карацей. Яе тата, прыёмны тата, якраз такі гэтым займаецца, і вось сёння яна, ну, як бы гэта звычайная праца пахараніць там, ну, новага чалавека, вось, цела яго, апрацаваць і падрыхтаваць перад пахаваннем. Але ў сёння яна будзе хаваць свайго тату, і вось, ну, у гэтым падзеі. У 99-м мы думалі, што свет ляснецца ў 2000-м. О, блін, цудоўна было.
Я ўсё чакаў, калі, блін, лестніца гэты сама, ну, па тыпу там праблема нулявога 2000-х, калі вся электроніка з глузду з'едзе і ў нас карце апакаліпсіс адбудзецца. Матрыца вельмі ўдала трапіла ў гэты момант. Опа, каток. Я забыўся, што у нас каток ёсць. Nice to see you too. Так, ёсць, можна пахадзіць тут. Что там у нас? Оп. У нас ежи нема по классе. Давайте ежу покладем. Есть у нас ежа? Есть у нас ежа. Nourishing. Коте лакоте. Добре. Ум-ном-ном. Давайте покладем. Куда же мы кота не покормим? Here you go. What's your face? Glad to see you're still kicking around. Цудоўна. Гэта квест? Ну, у прынцыпе, так. Silent Hill, у прынцыпе, гэта гульня падобная на Silent Hill, і, у прынцыпе, яно як, ну, шмат у чым насамрэч квест, акрамя баявых проста момантаў. Кракаў. Добра. Падзеі ў Кракаве адбываюцца. Can't believe it's all still here. Oh, Jack. Мне падаецца, пакуль. Фотаграфіі, мне падаецца, яшчэ рана. Нам нешта з фотаграфіям потым прыйдзецца. Так. Добренька. Нас пакуль вучаць у нас і туторыял, і ўсё гэта працэс пахавання тата, і гэта будзе ўсё нашым туторыялам. Right. The tie clip. Так. Glue us up together, Marianne. Для гаджетука патрэбна заколку нейкую знайсці. 1984. Interesting. Заўсёды актуальная кніга. Так. Так. Можа, у гэты бок? Не, у гэтым боку нічога няма. Дзе яна, гэтая заколка? Опа, каточак. Jack's room. It's like he never. Damn it. Jack was a humble, religious man. He ran a funeral home, and it felt good to be useful. О, блін, я не магу. Просто так выйсці. Быў вельмі рэлігіёзным. Jack was Быў part of the часткай Solidarity movement. салідарнасці польскай. He spent a few months in an internment camp, but even that couldn't dampen his spirit. Keep hissing at me. Who do you think's gonna feed you now? Не падабаецца каточку. I used to think I'd never fit in. But Jack, he didn't mind my weirdness. Як я і казаў, атрымліваецца, яна вырасла з гэтым Джекам. Вось цікава, я мог бы польскую ўключыць, але тады я не буду паспяваць заўсім сачыць. Ну, польская была бы тут вельмі актуальнай. Вось, мне падаецца. Weird to be back in my old room. Яна яшчэ і з ім не жыве, атрымліваецца. Добренька. Это яе стары пакой, у якім яна жыла. Kids from the orphanage. Not all of them had my luck. That's why I kept coming back. To play. To take care of them. To listen. That was the least I could do. Spirits. There was a time I'd try to run from them. To ignore their calls. Вона зараз трошки Matthew розказує про was свою the first здольність one I бачити helped духов. pass on. Люстерка. I used to get a lot of these. To me, they were like trophies. Badges of honor for doing the right thing. Jack wasn't too amused, but he did his best to cover for me. I kind of feel bad for making him go through all that. Карацей, гэта адна з нататак са школы, і выклікалі да дырэктара, што яна перадала запіску, ну, кагосьці з дзяцей там памерла бабуля, і вось яна перадала запіску ад яе бабулі, ну, нейкую інфармацыю, і атрымліваецца, за гэта яе выклікалі да дырэктара. Але яна да гэтага ставілася такая, ну, па тыпу, цудоўна, я малайчынка.
Вітаю, раёны. Можа толькі агучку польскую, калі яна арыгінальная. Не, арыгінальная ангельская. Гульня поўнасцю рабілася. Зараз ужо відавочна. Тады была проста чутка, што Bloober Team будзе потым рабіць рэмейк Silent Hill другога. Але зараз, ну, гэта яшчэ больш відавочна, яшчэ больш пацверджваецца. Bloober Team рабіла літаральна на заходні рынок, нягледзячы на тое, што падзеі ў Польшчы. І як бы польскія тэматыкі у пачатку вельмі прасочваюцца, потым хутчэй ужо савецкія, таму што там санаторый будзе савецкі такі. Вось. І атрымліваецца, як бы яны рабілі пад ангельскую. Ну, усё было рабілася пад ангельскую. Дарэчы. Можа быць, я магу мову. Калі я проста змяню на польскую, давайте паспрабуем на польскую пераключыцца, паглядзім, што будзе. Мне падаецца, агучка будзе ўсё роўна на польскай. Просто калі паўгучка была, бачце. As a kid, I'd show this to people just to freak them out. I'd usually say something like, "Pretty sick, huh?" Каточка не перавідна, не, каточак сапраўдна. Вайб усходняй Еўропы, гэта Польшча. Падзеі ў Польшчы адбываюцца. Так, ну, карацей, так, мы не паслухаем ангельскую агучку, ну, наадварот, мы не паслухаем польскую агучку, ёсць толькі ангельская, і проста могуць быць субтытры на польскай, што не вельмі дапамагае, дарэчы. Так. Інфармацыя, так. Апёкі. Ёй 3 гады, 35% апёкаў па целу. Так. Это вось, ну, карацей, яе першая... Нават песалі ёсць, ё-маё. Карацей, гэта інфармацыя, першая знататка аб ёй увогуле. У 3 гады атрымала апёкаў на 35% скуры. Ось. А мы так і не знайшлі яго... ад яго гальштука. Заколачку. Яна можа на стале дзесьці? Хутчэй за ўсё на стале. Так жа? Ну, яна павінна быць дзесьці тут. Не, не бачу нешта. А можна неяк квесты яшчэ паглядзець? Во, знайсці кліп. Можа быць усё ж такі не тут, можа дзесьці яшчэ. Можа у тым пакоі з фотаграфіямі. Яшчэ раз праверым усе пакоі. Кухня ёсць. Сякеру дадуць? Не тая ж гульня. На жаль, не, без сякеры абудзімся. Але насамрэч не ўпэўнены, можа і дадуць. Я ж не прайшоў. Так, што я прапусціў? Дзе я прапусціў? Ну, можа тут? Я не ўпэўнены. 1984 гэта цудоўна, але хутчэй за ўсё не будзе там. Правильно. Блин, куды я яе паклаў? Вернемся зараз у гэты пакой. Так, на вуліцы нешта пачалі газон стрыгчы. Альбо нешта такое. Завялі мотор. Дайце я акенца прыкрыю. Зараз. Добра. Працягваем. У нас першы квест, і мы ўжо яго правальваем, калі што. Мы нешта гальштук... Ну, там, тыпу, як заколка на гальштук. Нешта такая. Алера. Ну, тут павінна быць. Калі не там, то тут. Але гэта стары яе пакой. Што бы ён тут рабіў?
I used to have a thing for them. I guess they just Блін. used to make me happy. Пропустив випадковий Jack діалог. knew it well. That's why there's so many of them here. Одна і та ж кнопка адказвае за тое, каб адысці і за тое, каб прапусціць дыялог. І таму калі я думаю, што яна паўзу робіць, я думаю, што дыялог скончыўся, я прерываю. Назноўку забегаць штуку вельмі верагодна. Ну, гэта павінна быць вось, ну, гэта месца. Каток, дапамагжы. Мне патрэбна дапамога. Дзе ён мог падзець? А, вось оно, блін, ляжыць на самым бачным месцы. Come on, Jack. Where'd you put it? А, яе тут няма, павінна быць. Let's do this the other way. Так, актывуем Insight. Яе празарлівасць. There you are. А вось яго. Не ведаю, як яны Okay, I называюцца. think that's it. Jack's waiting downstairs. Time to say goodbye. Пакармілі кота, пайшлі. Падлядоўней. Ну, кот загнаў. 100%. Мои коты там збіраюць усё, што магчыма. We lived upstairs from Jack's funeral home. Яны літаральна жывуць, ну, кватэр над іх жа крамай. Ну, не крамай, атрымліваецца з гэтым пахавальным бюро. А, гэта да суседзяў пакрукацца. Мат мышак. Ну, каб мышак. Насамрэч усё, што трапіць. В асноўным картонкі. Розныя. Яны вельмі любяць свае картонкі і яны іх запікваюць пад лядоўню. Потом выгрыбаеш іх цэлым слоем. Таскі там таксама іх падаюцца, таму што яны, ну, гуляюцца з імі, заганяюць пад лядоўню і потым дастаць самі не могуць. Jack taught me to accept my condition. Of all my foster parents, he was the only one who saw it as a gift and not a curse. Яе ганялі з гэтых самых розныя, ну, прыемныя бацькі, у яе было шмат розных, і пры гэтым усе амаль, ну, я так разумею, адмовілася шмат прыемных бацькоў ад яе, за вось яе, з-за таго, што яна памёрлых бачыла. Вось, і Джек быў першы, хто ўспрыняў гэта як нешта, як, ну, як крутую рэч, а не як праклён нейкі. Вось ён. Іх пахавальны дом, гэта пахавальнае бюро. Дзесьці тут. Я магу выйсці на вуліцу? Дарэчы, у мяне бег ёсць які? Yeah. Who doesn't? Never get out. Так? Я правильно прочитал? Не, почекай. Не, почекайте, неправильно я нешта прочитал. Get out я докладно бачу, а вось гэта... А, зразумеў, we to get out. Яго пахавальная кантора, не яму было баяцца зданяў, так? Ну і нормально ўспрымаў. Я бегаць магу, не? Оп, наш інсайт ёсць, можна глядаць. Бег мне не дали, калі што, там мы толькі ходзім. Ключик у нас ёсць. Jack's in the prep room. Так, Джек знаходзіцца ў пакоі падрыхтоўкі. Прыгожа. Што там за сталом? Фота яго і яе. Дарэчы, не памятаю, як яе клічуць. Так. Записы, информация короткая. Джек, мистер Новак. Так, бла-бла-бла. Добре. Адама Новака ну, хавалі. Here it is. А ось ключы да пакою падрыхтовачнага.
такая агульная заля прыёмная. Дарэчы, нават я так бачу, што гэта ўваход тут ёсць. То бок, ну, людзі заходзіце, вось літаральна ў гэты пакой трапляюць адразу. Ключик у нас ё. Вельмі пазітыўная гульнянка пагуляць з раніцы пад працоўны дзень. Вельмі падыходзячая. Ідэальная. Дарэчы, мне трошки цёмна становіцца. Я не ўпэўнены, як вам, калі вам цёмна, ну, камусьці дакладна будзе цёмна, я бы падвысіў, бо мне, ну, сонейка слепіць. І я то падвышаю, то падніжаю, бо ізноў жа і сонца змяняецца, і месца, у якім мы знаходзімся. Бо я пачынаю бачыць усё менш і менш. Not sure if I'm ready for this. Так. Гэта яе? Бо па выглядзе пад яе памерчык, не? Ну, добра. Так, ну што, дастаем яго. Hey, Jack. Так. А чаму нельга? А дзе яго Got your гальштук? special clip? No. Where's your tie? Куды ты мог пакінуць гальштук? А вось ён. Аб'яднаць. Добра. Вось так. На вентылятары. Ну, дарэчы, па знешнім выглядзе гэта якраз такі той гальштук. Ну, ладно, ён не настолькі дурны, як у дыска Elysium. Всё нормально. Snazzy. You wouldn't have it any other way. Я так само прокомментувала його гальштук. I didn't expect this to be easy. I guess I didn't know what to expect. When things get personal, it just burns you from the inside out. There. I guess you're ready. But am I? Oh, can't you people read? The sign says closed. Угу. А вы думали, так все просто буде? Проверить на версию. Опа, тень. Это ж у нас хоррор, правильно? Зараз будем бачить розное. Скримеры и вось все это. Опа. Двери зачинились. Отчините, калі ласка. What the hell? Знову тень. Guess you felt it too. Каток тут, и все раскидано. Стулья пересунуты. And then it happened, as it did so many times before. Just when I thought my day couldn't get any worse. Oh, where is that darn notebook? I'm gonna be late. I need to find that. Marianne? Marianne, are you crying, my child?
It's fine, Jack. Yeah. Now, you didn't happen to see my notebook, did you, darling? My memory's a bit fuzzy. So much for aging gracefully, eh? Where is that thing? Listen, Jack. You should probably get some rest. Forget the notebook. Oh, no. I've got so much work, my dear. It's okay, I know, Jack. I can't just... What? Let it go. It's not important. You Ён are шукае correct. свой нататнік і ён шукае свой нататнік і ён ніяк не можа супакоіцца, не можа знайсці яго, бо ў яго шмат працы. Яна ж спрабуе яго супакоіць, што яму ўжо не патрэбна яго шукаць. Oh, why is it so cold in here? Where is that damn notebook? It's okay, Jack. It's okay. My sweet little Marianne. What would I ever do without you? Jack, don't worry about it. It's time to get some rest. Oh, Marianne. Yeah? Oh, I'm worried about the surgery. When I'm at the hospital, are you sure you're going to be all right? Yes, Jack. It's gonna be fine. You know, I promised myself once I would never let anything happen to you. Not while I'm around. I'll be fine. I promise. No risky stuff then. Huh? All right? All right, Jack. Now, get some rest. I need... Oh, yes. Be good, Marianne. I love you, my child. I've loved you since the moment you walked into my life. Remember that. Always. Most people would give anything to have that opportunity. To say all the things that were left unsaid. But it didn't make things any easier. I could help 1,000 souls cross over, but when it came to Jack, it still hurt like hell. I love you too, Daddy. I used to think everyone saw the world the way I did. Divided. Torn between two realities. But no. I was the only one. Or so I thought. We're closed. There's another funeral home across town. I can give you the number. Marianne, Who is this? you don't know me, Marianne, but I know you. Look, if this is a joke, You need to listen to me, Marianne. okay, I'm hanging up. I know what you are. What? Who is this? My name is Thomas. I need your help. Listen, if that's all you've got, I'm... No, there's more. I can give you the answers you've been looking for your whole life. But I need you to trust me. Trust you. I don't even know you. It all starts with a dead girl. What did you say? The Neva Resort. Find me there. Please. The light, it's almost gone. It's not dark yet, but it's getting there. You're the only one who can stop it. You're my only chance. Hello? Hello? Shit.
Па падзеях катсцэны зараз хутчэй за ўсё пераход будзе, далей будзе катсцэна яшчэ далей пойдзе, і мне трэба... Давайте. Я спадзяюся, яно не спыніць. А, не, пачакайце, тытры. Ладно, добра, я пасля гэтага патлумачу. Гэта ўжо конец, так? Мы ўжо скончылі гульню. Крутая заставка, мне падабаецца. Зараз хутчэй за ўсё нас зноў жа кінуць у катсцэну, катсцэн за катсцэнай, давайте пакуль момант. Атрымліваецца, яна правяла свайго тату у, ну, прыёмнага тату у, ну, апошні шлях, і ён так, ну, як бы, і паказалі нам, як яна супакойвае духаў, як з імі, ну, як бы, як яна з імі размаўляе. Для яе сусвет раздзелены на два варыянты. Сусвет жывых і сусвет памёрлых. І яна бачыць іх адначасова. У гэтым, як бы, галоўная фішка гульні, мы можам бачыць адначасова і у рэальны сусвет, і ў сусвет памёрлых. І для яе гэта, літаральна, гэта як адзін сусвет адначасова, то бок тое, што яна робіць у адным сусвеце, гэта як бы і тое, што, ну, яна робіць у іншым. Вось. На духах вельмі бачна паказваецца гэта ў катсцэнах. Вось. Мы жа, ну, адразу пасля таго, як яна адпусціла гэтага духа, ёй патэлефанаваў нейкі Томас, сказаў, што ведае, хто яна такая. Сказаў ёй фразу, ну, яна такая спрабавала яго, ну, адправіць просто, ну, такой, ну, блин, чел нешта нясе, а потым ён кажа пра тое, што ўсё пачынаецца з мёртвай дзяўчынкі. Ну, літаральна паўтараючы яе фразу пра сон, то бок, ну, яна адразу пра яе сон разумее, і ён ёй кажа, куды ехаць, у гатэль Ніва. Што яна, так яна сказала, што ён таксама сказаў, што ён ведае, што яна такое. Ён яшчэ дзіўныя фразы казаў наконт таго, што цемра, ну, святла амаль не засталося, цемра ўжо навокал, і ты адзінае, хто можа гэта спыніць. Вось. Мне засталося не так шмат часу, калі ласка прыязджае гатэль Ніва, і, ну, вось, з гэтага і пачынаюцца тытры. Вось. І так атрымліваецца, што наша гераіня і едзе ў гатэль Ніва да гэтага Томаса, каб зразумець, што за ён, што яна такая. І гэта наша галоўная, скажем так, сюжэтная завязка на бліжэйшае даволі, ну, доўга. Ну, вось. Галоўнае пытанне, гэта яна ў пошуках адказаў пра самую сябе. And off I went, on nothing but a hunch. A call from a complete stranger. But I'd learned to trust my instincts, and there was something about this guy, his voice. Felt like I should know him. Either way, he sure seemed to know me.
Ось ми і приїхали. The Neva Workers Resort. Right off the bat, I could feel there was something off about that place. Гэта як Niva Worker Resort. Как resort. Карацей, гэта працаўнічыя огрудкова. Блин, оно яшчэ развалілася, там надпіс. Карацей, працоўная гатэль для працоўных, санаторый, карацей, вось такое. Огрудкова і там нешта. Я не могу сам прочитать. Anyone home? І I што? guess not. Што гэта у нас? Вокладка Нівы, карткі яшчэ з якога год не указана, не? Так. Ніва перадае вітанне. Табе тут спадабалася, дарагая. Так, цудоўнае месца для ўсёй сям'і. Гіганцкі гатэль, я ніколі не бачу нешта такое, нічога падобнага. Як бы мне хацелася, каб ты была тут са мною. Мне цябе не хапае. F. Добра. На татачкі пайшлі. Тут ні халеры няма. Бегаць я ўсё яшчэ не навучыўся. О, можна паспрабаваць адчыніць замочак. Front gate was locked up tight. I needed to find another way in. Зачынены. Добра. Шукаем нешта яшчэ. Мапа. Мне падаецца, гэта адзін і ёсць сам гатэль, так? А ёсць нумары, што дзе знаходзяцца, не? Не вельмі. Ёсць возера, дарэчы. А не указана, дзе мы зараз знаходзімся, дзе ўваход. Там атрымліваецца вось 2. Хутчэй за ўсё, вось гэты пастарунак 2 знаходзіцца, але не на 100% упэўнены. Ну там усё роўна нумаркоў не... не, пачакайце-ка. Чаго? Я магу наблізіць. Там проста ёсць фортс, порты. Так, 2. Ну хутчэй за ўсё мы тут. Больш нічога падобнага я не бачу. Гэта ўвогуле не разабраць і пірс. Добра. Ну, гэта падобнае на тое, што адсюль гэта мы на двоечцы на той мапе. Опа. Пролезем, зараз Wanna keep me заберемся. out, Neva? You're gonna have to do better than that. Вось што скажу, у момант, калі яна выйшла, Not a whole lot of people knew about Neva. It used to be a government-owned vacation resort. Until one day it just stopped. And so an urban legend was born. The Neva Massacre. The details were always fuzzy. Crazed workers, ancient curses. You know, the usual. Цікавая, карацей, рэч. Яна зараз апісвае, што наконт гатэля Ніва, але я зараз сваю думку раскажу. Ну, потым вернемся да гэтага апісання гатэля. Карацей, у той момант, калі яна выйшла, гэта была найлепшая Silent Hill. Увогуле, по-моему. Нічога нават і блізка не набліжалася да вайбаў Silent Hill, як вось гэтая гульня такая трошки закінутая. Не самая пужаючая гульня далёка, і Silent Hill я не лічу вельмі пужаючымі. Вось, але яна такая вось вайбовая, ведаеце, вось гэта трошки момант пакінутасці і згубленасці, пры гэтым цябе не давіць на цябе бясконцымі пужалкамі, а пакраху нагнятаюць. Адзінае, што я скажу, можа, размовы з прывідамі яны супакойваюць тут наадварот. Ну, таму што ты ўзаемадзейнічаеш з даволі экспрэсіўнымі істотамі. Вось, не настолькі дэпрэсіўнымі, як яны ў Silent Hill. Звычайна, жывыя людзі больш дэпрэсіўныя ў Silent Hill, чым тут памёрлыя. Whoa, what a mess. People can be such Могилка. bastards sometimes. No wonder Засрали history могилку. keeps biting us in the ass. Так, ахвярам Другой сусветнай вайны 39-45. Могілкі ваенных. Гэта самае.
Дык вось. Што пра сам гатэль? Сам гатэль, ну, як яна, наколькі ёй вядома, існаваў вось гэта Ніва. Гатэль быў спецыяльным там для дзяржаўных розных, ну, крутой, карцей для кампартыі, такі круты гатэль. Але ў пэўны момант ён проста раптоўна, ну, закрыўся. І чаму невядома, але людзі ўжо пачалі прыдумваць сабе рознае. Яны і гэты самы. З'явілася легенда гарадская аб тым, што там была разня, нейкая разня ў гатэле Ніва. І адзіныя толькі дэталі заўсёды блыталіся. Оп. Мячык. Опа, і мячика нема. Дзеці тут нармальна. Угу. Нічога дзіўнага. Дык вось. З'явілася гарадская легенда наконт гатэля Ніва, што... Ага. Я бачу сляды нават на зямлі. Маленькія сляды. Дык вось. З'явілася... яны ведуць яшчэ далей. Давайте я спынюся, а то мяне будуць накідаваць яшчэ падзеямі. І здарылася нейкая разня, толькі дэталі былі заўсёды заблытаныя. Незразумела, то нейкія працоўныя з глузду з'ехалі, то ли яшчэ што. Ну і карацей, вось з-за чаго разня адбылася, заўсёды дэталі блыталіся. Але у рэальнасці, ну, у легендзе сходзілася толькі ўсё на разіне. Опа, што гэта? Надпіс. Чакайка, 1968, так, 68. Т плюс К. Опа, яшчэ адзін надпіс. Чакайка, там уже дакладна ёсць нешта на дрэве, так? Чаму я не магу? Опа! Вы паглядзіце. Мне шмат часу не спатрэбілася, каб зламаць гульню. Каб вы разумелі, я выбрацца зараз не магу. А вы думалі, кубікі мне патрэбны? Не, я без кубікаў дам рады. Опа! Опа, выпусціце мяне, калі ласка. Гульня. Калі ласачка. Вось гэту версію, карацей, 10-гадзінную версію. Вось гэту майго пабегу. Оп, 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 не? О, як ідзе, а? Блін. Ну, придется загружаться. Я нават без кубікаў могу гульню зламаць. Усё. Колькі у нас час? 50 хвілін на той, каб зламаць гульню. Добра. Загружаемся, бо варыянтаў у мяне няма просто 0. Hello. А там на дрэве нешта ёсць, ну каб паглядзець. Ну да якога я ўсё спрабаваў пралезці. Вось на гэтым ёсць, яно адзначана. І на тым таксама. Так, вось сляды упіраюцца ў гэтае дрэва, і тут збоку у гэтага дрэва нешта ёсць. Я ж не прыдумываю, правильно? Вось оно. Ну ладно. Не повзаимодейничать. Так, сляды есть тут. А там справа что? А, там туди нельга. Добре. У мене варіанту так-то нема. Я спробую сунуцца ва ўсе месцы, у якія толькі магчыма.
Опа. Ось гэта, по-моему. Выглядае як стары бункер. Ну, форт. Might be my way in. Ось, мне падаецца, яно і было адзначана на мапе нумаром 2. Тут усё абвалілася. Альбо не, пачакайце, можна зайсці сюды? Мне падаецца, можна. А, не. Як бы заход ёсць, але там далей нікуды не прайсці. Ось, і гуляю, в прынцыпе, яна такая... У яе ёсць вострыя моманты, ёсць напружаныя моманты, але ў асноўным яна вось канкрэтна, ну, скажу, вайбам Silent Hill дае. Такое павольненькае, непрыемнае, ну, такое турбуючае, скажем так, адчуванне пакідае. Так. Там могуць быць рэшткі яшчэ застацца, і таму... Я не магу прачытаць, так. А, вось так можна. Так, рэнавацыі былі прыпыненыя, чакаюць археалагічных даследаванняў. Добра, ну, карацей, форт выкапвалі, а потым спыніліся, таму што тут можа быць яшчэ рэшткі, і чакалі археолагаў, але я так разумею, што гэта ўсё закінулі. Яшчэ ў, там, у 60-х, 70-х. Ну, я не ўпэўнены, у які момант адбылася гэтая разня. Пра год пакуль гаворкі не ідзе. Оп. The split would come and go. Разделение If a place адбылося. had a story to tell, well, I guess I was there to listen. Атрымліваецца, раздзяленне гэтае адбываецца не па яе жаданню, яно проста адбываецца. І як вы бачыце, вось, напрыклад, яна упіраецца вось там, можна яшчэ, як падавалася бы, прайсці, пралезці у рэальным сусвеце, але у свеце памёрлых там усё заблакавана. Вось, і яна як бы такім чынам яшчэ і захрасае ў пэўных месцах, дзе, ну, можна было проста пайсці далей. Ідэя з раздзяленнем вельмі прыгожая, крутая. Адзіная праблема, што яно не вельмі таго вартае, таму што гэта вельмі напружвае гэта самае. Ну, скажем так, далёка не ўсе камп'ютары, мой камп'ютар папярэдні бы, напрыклад, не пацягнуў бы. І нават на PlayStation кадры падаюць. На PlayStation. І што цікава, бачыце, у мяне две розныя кнопкі ўзаемадзеяння. Я падыходжу да шчытка гэтага, і у меня кнопка ўзаемадзеяння для рэальнага сусвету і для ну, сусвету памёрлых. Dead. Like everything else in this place. Ось, можна сканцэнтравацца на розных сусветах, то бок я магу ўзаемадзеянне рабіць у адным свеце і ў другім сусвеце. Ось такая вось халера цікавая. Вітаю, Мэри Черри. Цудоўная гульня, так. Я ўжо выказваў думку, гэта да моманту выхада рэмейка Silent Hill, другога і ўвогуле хоць нейкага працяга з Silent Hill'амі, гэта найлепшы Silent Hill быў. Ну ось, у момант, калі яна выйшла. Я, на жаль, не прайшоў, бо мне, ну, мне з хорарамі ёсць складаная гісторыя. Мне даволі жутка, ну, жудасна ў іх гуляць аднаму. Ну, я не только супер пужаюсь, я просто ў пэўны момант не запускаю іх далей. Вітаю, Мармоль. Круты кадр, так? О, просто можна на скриншотик зрабіць, ось без справы, бачыце? Які кайфовенькі. Нагадваю, гэта форт, то бок гэта месца абароны падчас другой сусветнай. Вітаю, Хедхампер. І ў выніку мне падабаюцца, я як бы не только ачмурэнны заўзятар хорараў, але некаторым мне вельмі падабаюцца вось Silent Hill, напрыклад. І нават Silent Hill я далёка не з першага разу праходзіў там любую частку. Звычайна гэта быў хтосьці са мною, мы праходзілі, як бы, я камусьці паказваў, звычайна моя сястра малодшая. Ось, і мы на пару, яна як бы глядзіць, а я гуляюся. Ось, аднаму праходзіць такое як бы нармальна, але ў той жа момант я чамусьці не запускаю просто гульню далей. То бок, ну, я прайшоў, напрыклад, там 30%, 40% самастойна, і потым я такі, ой, нешта не буду запускаць. Ну, і такі, о, ёсць іншая гульня. І вось... Это літаральна моц души, можна сказаць, так літаральна.
Можем забрать эту энергию. Не можем? Что мне за этим робить? А, і уже набраліся. Уже, бачите, ми трошки зіхатім. Так ось, атрымліваецца, якби, калі хорор не гледзячы офлайн хорор, ну, трымайся там. Асцярожней. Добрага табе дня. Вось. І атрымліваецца, я як бы у такой, як мне яны падабаюцца, і ў той жа момант я ў іх не гуляю. Таму мне падаецца, стрымы гэта самае аптымальнае. Адзінае, што вось мы спрабавалі ў папярэдні раз Outlast гуляць, я там не вытрымаў, ну, поўную пятнічны стрым, я там вытрымаў 2 гадзіны, па-мойму, і спыніўся. Але гэта не значыць, што мне не спадабалася. Мне спадабалася Outlast, але мне жудасна было, каб зда, напрыклад. Я вельмі напружваўся. Так, перадаем энергію назад. Паспрабую не ламаць гульню, я вельмі спрабую, але нічога не абяцаю. Я таксама баюся гуляць сама, але глядзець люблю. Вось яно такое. Я як бы... Так... У матэрыяльным сусвеце, альбо дзе? Як мне... А, вось. Зарадзіць і аддаць энергію гэтую. Оп. Мы выкарысталі вось гэтую энергію душ, каб зарадзіць духоўны, як бы, духоўнае адлюстраванне гэтага шчытка, і ў выніку ён запрацаваў. Усё пра сусвет духаў. Ось. Зноў жа, раздзяленне не зусім ад яе залежыць. Ну, прынамсі, пакуль. So there I was, existing in two worlds, but never really living in either. Что у нас тут? Осторожно, небяспека огню. Что, куда я там глядеть? Куда ты глядишь? Не, ты уверх глядела. Я бачу. Куда ты глядела? Уже не глядеть. Добро. Ведьмар перший отправляется 100. Дякую, великий Вячеславич. Куда ты поглядываешь? Я веду Silent Hill, что когда ты куда-то поглядываешь, это значит, что там нечто есть. Ладно, мне пытается, она просто оглядается. Так, тушки справа. У нас есть следы? Следы я бачу. Стежка идет улево. Давайте пойдем вправо. А, оу. Олень. І не вельмі зразумела, што яго забіла. Волдеморт 100%. Так, побегли. Сляды дзіцячыя ўсё яшчэ ведуць далей. Зноў шлях на 2 падзяляецца, не? Альбо мне падаецца. Ну тут нешта можна ісці сюды. Я не ўпэўнены, што мне сюды патрэбна. Так, гэта не абавязковае месца. Опа, малпачка. За лонгажорней хутчэй за ўсё прыехала. Чаму я наблізіць не магу? Вось калі было бы цудоўна наблізіць. Просто ідэальна. Разглядите лепей. Амаль добраліся до готеля.
you Neva? З гэтым дакладна не Where ўсё that парадку. place? I've seen others like it, but never this intense. It was like a landfill of memories, emotions, Зноў сляды. and none of them good. Вітаю, Найн Рэвенс, вітаю. Усё думалі, ужо пачалі клапаціцца, дзе ты. Вось, клёвы момант. Не. Оу. Телефон. Зараз вернемся до гэтага. Знайсці эха. Рэха ёсць. I'm here. No, there's definitely something. Trust me, you made the right call sending me. Yes. It's only a matter of time. Я зараз трошки, ну, невялічкі такі спойлер, не спойлер для чалавека, які не дапрайшоў, сам не ведае, што далей. Вось гэта зараз тэлефонны званок, які мы пачулі. Мы пакрыху будзем знаходзіць дэталі быццам бы чалавека, які быццам бы шпіён нейкі, які пранікнуў унутр гэтага гатэля і нешта там даследаваў. Гэта, ну, літаральна ўсё, што я вам скажу, каб вы проста разумелі кантэкст вось гэтай штукі. Яна як бы не шмат нам адказвае, ну, я не лічу, што гэта супер спойлер, але прыкладна ён паводзіць сябе як шпіён, ён нешта даследуе, і вось на гэтым я як бы мая вся інфармацыя наконт гэтага і скончваецца, каб вы разумелі. Не прайсці Алана Вейка 2 вайбы зараз былі, тэлефон гэта. Even the objects here had auras. Нават аб'екты тут мелі ауры. I could sense their stories, words, images, feelings left behind. Мне вельмі кайфовая, вельмі атмасферная. Я кажу, што на момант, калі яна выйшла, гэта быў за доўгія годы найлепшы Silent Hill. Ну, даўно не было такіх файных Silent Hill, там нам адзначана нешта яшчэ можна паглядзець. Мемарыял. Так. Першы секретар компартыі, бла-бла-бла, Владислав Гамука. Хацеюць узвялі гэты гатэль. Узвялі яго, атрымліваецца, у 59-м годзе. Добра. Мне падаецца, не толькі, каб я тут шмат чаго знайду, але нейкія нататкі. old-timer. Оп. Now, what's a fine machine like you doing in a place like this? Старенькая Doubling машинка. as a spare bedroom, apparently. І для кагосьці яна была месцам для паспаць. Можа, для бомжа якого. Hope you don't mind if Опа, I, можна адчыніць. pop your trunk. Каб вы разумелі, зараз яны ўсе фразы, быццам бы яна фліртуе з гэтай машынай. Старенькай. Так, што тут за... Зноў жа, вось гэта нататка ад картачка ад нейкага F да сваёй жонцы. Жонкі. Угу. Так. Містер Эковіч жадаў бы, каб я тут застаўся. Карацей, ну, яму працу тут прапанавалі. Опа. Not much here. Вы глядзіце. Although, Неплохо. this could come in handy. Я не упэўнены, яна абавязкова. Я ж не абавязкова, правильно? Ow! Оу. What the hell? Машина, ты чаго? Супакойся. А вот машина тут трошки гэта... нервовая. Тут ні халяри нема. Ну, я зараз ось особисті камера у далечыню пайшла, і я такі, блін, 100% Silent Hill. Наколькі ж ён Silent Hill-овый Silent Hill? Зараз управо збегаем, яшчэ пагляджу. Да дзяўчынкі нешта губляюцца, ну то бок яе няма. Але я ўпэўнены, што дзе-небудзь я ады знайду.
Опа. I Адчуваеш sensed нешта? something. А вось дзіцячыя сляды. Добра. Вось наконт Алана Вейка другога. Я планую яго пагуляць, ну, прайсці нават на стрымах. Я думаю, я Pacific Drive пакуль буду ганяць. Прайду ўжо Pacific Drive, а потым Алана Вейка. У мяне нешта яшчэ было. Я жадаў бы Out паспрабаваць, але план у нас наступны. Заўтра мы будзем гуляць, паспрабуем дэмку Саласты другой, паглядзець, што за яна, як яна там увогуле пакуль атрымліваецца. Яна яшчэ ў распрацоўцы. Яна як быццам бы такая РПГ пабудаваная на... Ну, яна не быццам бы, яна РПГ пабудаваная па правілах ДНД, па вольных правілах ДНД, які даступны ўсім. Вось, вы, дарэчы, можете іх таксама спампаваць. І зараз яны знялі, 1,5 гады дзесьці яны знялі увогуле любую камерцыйныя роялці, скажем так, за тое, што ты карыстаешься, ну, правіламі гэтымі. Там можна спакойна карыстацца. І як бы таму Саласта, гэта, мне падаецца, першы эксперымент, які паўнавартасную гульню робіць канкрэтна па правілах і без вось гэтага роялці. Вось, таму паглядзім, мне цікава, ну, я не толькі выглядае неблага, цікава, трэба зазірнуць. Вось, таму гэта у яе мы ў дэмку заўтра пагуляем, я не ўпэўнены, што я хопіць на ўсе 2 гадзіны, ну, там, 2-3 гадзіны. Паглядзім, як будзе атрымлівацца. У чацвер далей пагуляем зноў у Pacific Drive. Ну, а ў пятніцу у нас як зараз касцэна. Опа. Хтосьці там ходзіць. Хто там ходзіць у гатэле? Obviously. There's gotta be another way. Зараз будзем шукаць шлях далей. Вось, і там наверх заскочыць можна. I think there's a broken window up there. If only I could reach it. Зараз знойдзем, як падняцца. О, можа так, адвёртка ідэальна, я і павінен быў яе знайсці. Без варыянтаў. So began the great dumpster heist of 1999. Вось, таму у пятніцу, як звычайна, будзем гуляць у тое, што нагаласуем. Дарэчы, у мяне я сёння неяк падумаў, што можа быць неправільна, ну, час ад часу у нас шмат новых людзей, так, і не ўсе можа... I'm starting to get tired of your shit, Neva. You better be worth it. Мы толькі пачалі, яна можа не клапаціцца. Так вось, у нас шмат даволі новых людзей, і з галасаваннем можа быць не зусім зразумела. У нас ёсць галасаванне на пятніцу. Галасаванне скончваецца ў кожны чацвер, і гульні, на якія закідваюць на працягу галасавання за шмат месяцаў, яны знаходзяцца справа зверху і заўсёды круцяцца. На гэты і на новыя гульні вы можаце абіраць сабе любую гульню, нават той, якой няма ў спісе, вы можаце ўводзіць яе назву, браць узнагароду, будзем гуляць у гэта. Вось, выбіраце такую узнагароду, уводзіце назву гульні, якая вам падабаецца, любой, не толькі са спіса. Вы можете ўводзіць новыя гульні і дадаваць у спіс. Дарэчы, спіс у нас нармальна так падскарасціўся. У нас дзюрачка такая здаравенная з'явілася ў ім за вось гэтыя некалькі тыдняў. Вось. Вы можете галасаваць за свае гульні. Калі мы гулялі, у нас ужо ёсць стрым па гэтай гульне быў ужо, то мы будзем працягваць з таго месца, дзе мы скончылі. Я ўсе гэтыя захаванні трымаю. Можна будзе працягваць далей праходзіць гэтай гульні. Вось, таму калі вам нешта цікава, калі вы жадаеце пабачыць працяг, альбо нават калі я гульню ўжо гуляў на стрымах на сваіх і проста, ну, закінуў яе, скажем так, і не дапрайшоў, то калі ласка, вы можете прагаласаваць за яе, мы працягнем дзесьці вось, дзе ў нас ёсць апошняе захаванне. Таму калі ласка, карыстайцеся. Галасаванне скончваецца ў чацвер кожны раз, і з лідара прыбіраецца толькі лідар губляе ўсе балы, і ён павінен зноў прабрацца на самы топ, каб мы зноў яго пагулялі. Вось, астатнія захоўваюцца, і некаторыя пазіцыі тут уже знаходзяцца, можа, год. Вось, на іх закідвалі, ну, некаторыя ёсць парачка такіх дакладна. Далёка не ўсе. Так. Наш гатэль.
Бут. Что с тобою? Ну, то бок шуткі пра разню ў гатэлі гэта не шуткі. So it's true. The Neva massacre. I need to find this Thomas guy and get the hell out of here. Ну так. Неблагая ідэя. Бо для звычайнага чалавека можа тут і плюс-мінус нармальна, а для яе гэта вельмі небяспечна ўсё ж такі. Яна ж можа ўсё ж такі сустрэцца з гэтымі пачварамі, якія тут ёсць. Ну там альбо духамі якімі, чым бы яно там не было. Hello? Каб з да Anyone? гатэлю. Thomas? You there? Окей. Журнальчик. Подорожжа со стилем и комфортом. Подружник. Добре. О, план готеля. Самое важное у Silent Hill, это всюди было знайти план. Щоб хоч трошки розуміти, де що. Так, лобі. Гэта вось галоўная гэтая частка, 2 адзначана. 3 рэсепшн, 4 ліфты, 5 басейн, 6 сауна, 7 месца адпачынку. Так. Добра, і гэта адзінае, што у нас адзначана, то бок нумары гатэльныя нас не адзначаны, нічога такога няма. Добра. Опа. Что такое? The Duckling. Некая книжечка дзіцячая з языкамі, ртамі, сэрцам, нешта там цудоўна. Польскія легенды. Да, як вавельскі цмок, карацей. Вавельскі. Добра. Гатэлі існуюць выключна дзеля True Crime. Ну, вось. Навошта яшчэ гатэль будаваць? Не, разумееш, спачатку плануецца True Crime, а потым будуецца гатэль. Спецыяльна для пад True Crime. Разумееш? Не для True Crime, а за True Crime будуецца гатэль. Так. Шмат панапісана. Гэта старая кніга запісаў, і на яе яшчэ шмат запісвалі. Але вось рэальныя запісы ёсць. Есть там нейкі Томас, не? Кавальскі Брунан, Смок Галіна, Маурер Вікторыя, Жалязо Барыс. Але ж дзе можа пагартаць, можа мы Томаса гэтага... Ну, блин, зноў жа, я думаю, што Томас гэта дух нейкі, шчыра. Ну, я думаю, што Томас гэта дух. Вось, і ўсё, я трэба духа шукаць. Я шчыра, я не ведаю, насамрэч. Я можа, і дайшоў да гэтага Томаса ў папярэдні раз, але я не памятаю ні халеры, таму я зараз думаю, што гэта рэальна проста дух будзе. Вось, я б ужо шукаў нейкія сляды духа. А я магу за рэсепшн зайсці туды паглядзець? Опа, магу. Шмат я з гэтым не зраблю, тут просто ні халеры няма. Але можна. Там нешта зіхаціць нават. Вівьен. Зорка Большого тэатру. Опа, ось гэта просто такая спасылка на Silent Hill, што просто я не ведаю, як яшчэ больш відавочна спасылацца на Silent Hill. Hello? Thomas? Easy, Marianne. It's just a good old-fashioned haunted hotel. Calm Так, your ass няма down чого and клопатіцца answer тут. the bell. Усё ў парадку. Опа.
Звоночек. Звініть. Сподіваюся, не занадто голосно, дайте-ка момент. Я проверю, бо эти переходи я не доволі голосне. Ні, нормально, но що для вас підзатішено не настільки фігачить. Бо ну тихо-тихо і потім понеслося. You startled me. I did, didn't I? You look real scared. I'm Sadness. Marianne. Sadness. Is that your name? I mean, you seem pretty cheerful to me. Well, it's what I remember. My friends used to call me by a different name. But I don't remember what it was. Your friends. Oh yeah, I used to have a lot of friends here. But they're all gone now. Did something happen to them? I don't really want to talk about it. That's okay. So, do you live here? All by yourself? You wouldn't believe how boring it gets sometimes. I can imagine. This place must have been... Oh yes, so busy. People coming and going all the time. Always someone to play with. Must have been nice. It was. Not anymore. So, tell me, what happened? I remember. People stopped coming. Only a few of them stayed. But they became very sad. Very angry. They might hurt you. Thanks. But I can take care of myself. Hey, I was wondering, have you seen... Marianne, Yes. would you play with me? Just for a little while. It's been so long since I played with anyone. Oh, okay. But I need your help first. Yes. Yes! Anything, I'm Marianne! looking for a man. Thomas. Do you know him? Let me think. I've heard that name before. Somewhere. Take your time. Oh yeah, the second floor. We can look there. Come on, hurry, Oh, Marianne. wait! I can't go that way! Damn. I need to get up there somehow. І ось ми у розділеному стані яшчэ засталіся. Дзяўчынка, яе клічуць сумнасць, можа так перакласці. Sadness. Яна, ну, я не памятаю, як яе рэальна клічуць, і галоўная гераіня спрабавала з ёй паразмаўляць, каб яна распавяла, дзе знаходзіцца Томас. Дзяўчынка не ведае, An elevator. дзяўчынка не памятае, што дакладна адбылося, чаму людзі перасталі прыходзіць больш, ну, чаму ўсё спынілася, чаму раней было шмат людзей, а потым няма з кім пагуляць. Яна не памятае ні імя, не памятае, чаго, што тут адбылося, але гэта, ну, я так разумею, нармальна для духаў не памятаць момант сваёй смерці. Хутчэй за ўсё, яна ў той разне і памёрла. Ну, вось. І яна сказала, што толькі некалькі людзей засталося пасля гэтага. Цікава, чаму яны ўвогуле засталіся. Яны сталі вельмі сумнымі і вельмі злымі вельмі хутка. Пра што гаворка таксама не зразумела. Томаса яна сказала, што яна спрабавала ўзгадаць імя і пабегла на другі паверх. Ну і мы за ёй праследаваць не можам, бо
Нам патрэбна, каб у абодвух сусветах было, ну, была магчымасць туды пралезці, скажем так. Калі нешта нас блакуе ў гэтым сусвеце, то ну, нават у духоўным сусвеце нас нешта блакуе, мы нават у рэальным не можам пераходзіць. Ну і тым больш у адваротны бок гэта не працуе. Адпачынак каля возера. Гатэль Ніва ізноў ліст. Зноў пра чалавека, які наняўся сюды ў гатэлі. Ён кажа, што гэта будзе новае месца для іх новага пачатку, для яго жонцы, магчыма, для дзяцей. Магчыма, гэта гучыць невераемна, але я толькі падумаю аб гэтым. І зноў F нейкі. Там ні халера не бачна за гэтай калоны. Так, ліфт. Як бы нам так ліфта запусціць? Пробуем. Паехалі. Ага, працую. Добра. Зараз толькі гэтыя плакаты паглядзім. Рэстаран Нівы. Ну і месца адпачынку. Рэклама. Добра, нам патрэбны другі паверх. Паехалі. Sadness. I wished I knew her real name. Shit. Okay, Marianne, just take a deep breath and... Ага, пачакайце-ка. Мы не можам выйсці, бо ў рэальным сусвеце, бачыце? У сусвеце духаў там нічога няма, то бок мы і так там маглі бы выйсці. Але ў рэальным сусвеце дзверы захраслі. Нам патрэбна зараз выйсці з нашага цела. Новая здольнасць. Let go. Я толькі не памятаю, як гэта працуе. Gotta move fast. Так, мы An можам тут спусціцца. out-of-body experience. It's like taking a plunge into nothingness. Stay under for too long and it just pulls you in. Карцей, гэтая здольнасць дазваляе ёй пакінуць сваё цела і падарожнічаць толькі ў свеце духаў, пакінуўшы сваё цела, але гэта вельмі небяспечна, таму што калі гэта, ну, у пэўны час не вярнуцца назад у сваё цела, то можна проста ну, ты паміраеш, як бы, тэхнічна. Так. Забрали энергию. Okay, Marianne. Now get your ghostly ass back and power up that elevator. Бачите, у нас литеральная нормально разваливается. Вернулись в тело. И можем покинуть его снова, так? There. A fuse box. Need some energy to spark it up. Всю энергию, якую забрали, назад у лифт. И вось мы можем вернуться в свое тело. Так, тут сверху, в принципе, плюс-минус супадае. Лесвіца, глядзіце, зараз наступная праблема. Лесвіца вядзе наверх. У рэальным сусвеце лесвіца ёсць, але ў сусвеце духаў лесвіцы няма. Прыйдзецца шукаць яшчэ нейкі варыянт абыходу. Могу тут пролезть. А ты что такое? Ричард Тарковский. Мастацтво. А я могу поехать просто далей? Лифт-то уже працуе, правильно? Okay. Now where did she go? Зноў жа вось наш гэты гатэль, другі паверх. Мы у лобі. Офіс менеджера двойка, вельмі далёка по коридору за ліфтамі. Трэцяе пакой сустрэч. І чацвёртае гэта ліфты яшчэ дадатковыя. Але мы шукаем гэтага самага Томаса. Хутчэй за ўсё, офісе менеджера. Нам прыкладна туды шукаць. Правильно?
А, ну туды мы и не пройдем. И вниз мы не спустимся, и вверх мы не поднимемся. Я так правильно разумею? А, тут вот как не представляють. Добре. Пошли тады у офіс менеджера. Гэта адзінае месца, куды можем дайсці. Huh. What is that? Угу. Цікаво. Okay. Not getting through here. Трэба нечым адчыніць гэтыя дзверы. Holy Holy shit. shit. I didn't even know I could do that. Я нават сама не ведала, што можа з гэтай энергіі ствараць шчыты і бараніць сябе. Націснуць, каб зноў вось перасунуцца са свайго цела. Давайте. Пашукаем штосьці. Ключ. Добра. Ну, просто можем вяртацца ў цело. Я так разумею, ключ падыдзе далей, ось якраз такі ў папярэднія дзвяры. Я думаю, гэта па сюжэце, таму пойдзем далей яшчэ паглядзім. Так, права мы там пралкі нейкія, нешта такое, мы тут не пройдзем. І тут Gross. халера It looks like выглядае як плоть. Добра, ідзем назад, хутчэй ўсё скрозь тыя дзверы. Угу. Зноў налетаюць. Так? А, не, яны блакуюць шлях назад. Ну, добра. В прынцыпе, мы ключом гэтым і пройдзем у бок. Так. Добра, тут ёсць разломы, можа прайсці далей, абысці ўсё. Давайте хаця бы гэтае месца аж агледзім. Можа нешта знойдзем. Ага, ёсць разлом уніз. То бок прапановала прабрацца праз ніжні паверх, так? Я так разумею, лепей не будзе. Мне кот жадае увагі. Зараз включыць на фоне. В основном ад сястрычкі жадаю гуляцца, хутчэй за ўсё. Мы учора сёння дасталі новую цацку. Яны кайфуюць. Вітаю, яскі гаспадар. Мы тут пакрыху вошкаемся па старажытнаму гатэлю у... Ну як старажытным, просто у старым гатэлі, закінутым у Польшчы. Так, хутчэй за ўсё зноў мы нешта перамовы нейкі паслухаем. Yes, I'm working on it. Yes, I know. Yes, I understand. Just give me some time. A few days. You'll get what you want. Ugh, that voice. I don't know why, but it gives me shivers. Красивый гэты агент нейкі. Зноў жа, яго нейкія словы. Я лічу яго агентам, але я дакладна не ўпэўнены, хто ён Looks там. like the only way. Так, выглядае, што мы можам толькі ўніз скокнуць. Варыянту не застаецца. Добра, ідзем уніз. What's that? Оп. Землятрус самы звычайны. Нічога This дзіўнага. room, it feels Для пакою ён адчуваецца халодным. memories of grief, loneliness. Так, мы можам у двух суседах паўзаемадзейнічаць. Давайте ў рэальным сусвеце. Угу. Нешта можна пакласці сюды. Я кветачку можа паставіць. А у свеце памёрлых гэта месца для энергіі. The spark's too weak. to Занадта absorb. слабенькая, каб It's like увогуле it's забраць missing яе. something. Я так думаю, што нам патрэбна туды пакласці, каб гэта спрацавала.
Оглядимся еще навокал. Это что у нас беленькое такое? Some objects soak up moments from the past. Just squeeze in the right spot and let it pour out. Угу. Некоторые объекты набираются у себя эмоций. Их можно покласть в правильное место. Так, вот можно собрать назад. Вспомин. Ah, sunflower, weary of time. For my favorite nurse. Oh, Mr. Tarkovsky, you should Тарковских это have. был мастак. Please, it's the least I can do for all the good work you do around here. An actual happy memory. So there's more to this place than just doom and gloom. Это яго сядзелцы. Ён падарыў кветку. An old prescription. I know these drugs all too well. Наркотики. Так, можно? Імя Анна Урсула. Прозвище Ростковская. Узрост 41, вага 53 килограмма. Дата народження 1930 год. Леки пипофезин и буспирон. Урсула Ростковская диагнозована з депресією, істерією, бессонницей и недохопом ежи. Окей, добра. Лікавана электрошоком. Окей. Добра. Цудоўна. Цудоўны гатэль. Тут, блин, до холера чего? Так. Это у коридор далее пойдет. Давайте яшчэ, пакуль мы у коридор не сунуліся, поглядим до конца. Ну это, в принципе, все есть. Давайте у коридор тогда. Shit, there are thousands of them. I'm gonna need more energy to get through. Так, спотребується ще енергія, каб пролезти. Опа. Ненькая, знову же, медсестра. І нешта ў яе на ногах. Кроў? Але малюнок дзіцячы, магчыма, вось гэтай, як яна? Дзяўчынкі, Sadness. Што я магу яшчэ сюды пакласці? У мяне ж нічога няма. Опа. Может тут пролезу. Не халеру. Обвалился. На Hollow Knight отправляется 1000. Дякую велике. Hollow Knight у нас зараз. Так, почекайте, она не станет ризиковать лезть тут, так? І гэта мы нічога з гэтым не зробім. До речі, Hollow Knight у нас зараз на першым месцы, і у нас увогуле топ даволі салідна выглядае. Я буду пакуль працягваць рабіць свае яшчэ стрымы па аўторках, якія, вось, як гэты, гэта будзе са спіса галасавання, то бок нейкая гульня, якая ўжо была нагаласавана, буду працягваць гэта рабіць. Спіс у нас падскарочваецца ад гэтага вельмі хутка, дарэчы. Я вельмі здзіўлены, што у нас ён... у нас просто дагэтуль была тэндэнцыя, што спіс просто рос і рос далей. Вось, і яно працуе, і ў выніку як бы ёсць шансы у гулен мелкіх перамагчы. Адзінае, што неяк не шанцуе, атрымліваецца перамагаць пакуль у нас топавыя, то бок The Medium у нас таксама быў топом. Вось, як не шанцуе, шанцуе насамрэч. І яно такім чынам нас зніжае спіс, і ў нас атрымліваецца нават, скажем так, балы сталі важыць больш. То бок кожны бал закінуты на гульню, ён дае ёй шанец больш верагодны, што яна пераможа, а гэта значыць, што кожны бал і як бы стрымаў стала больш па галасаванню, такім чынам кожны бал каштуе як бы больш. І гэта добра, я лічу. Так, тут... Опа, мне падаецца, я упершыню знайшоў нешта тут. Лейкі. Гэта вось хутчэй за ўсё яе лекі, так? Idiot. Useless old hag. Why would he care any more than the others? It's more than grief. More than despair. This letter crushed her spirit.
Гэты ліст я зламаў. А што за ліст? Так. Дарагая Урсула, ты, магчыма, думаеш, чаму я напісаў гэты ліст на таго, каб расказаць усё самастойна. Прычына, я баюся, вельмі, балюча простая. Я пішу гэта таму, што я... Чаму мяне ўніз картаю? Я пішу гэта таму, што я... Вось чаму там... Ну, куды ты паўзеш? Эй, гульня, што за херня? Так, таму што я баязлівец. Таму што я не мог заставіць сябе паглядзець табе ў вочы і сказаць, што я збіраўся табе сказаць, што павінна быць сказана. Таму што нават сама думка тым, каб разбіць табе сэрца кагосьці такога делікатнага, такога крохкага было значна больш, чым я мог... было значна вышэй за мяне. Урсула, моя дарагая Урсула, это апошнія некалькі месяцаў прынеслі мне шчасце ў маё сэрца. Ведаць, што ты тут ёсць для мяне. Бачыць, як нашае сяброўства расце. Але гэта ўсё, чым яно можа быць. Сяброўства. Блізкае, чыстае, сапраўднае, але не больш. Калі ласка, паспрабуй мяне зразумець. Быць так блізка, такім адкрытым, для кагосьці ніколі не было для мяне лёгкім. Жыццё і яго складанасці пакінулі мяне, змянілі мяне, пашкодзілі. Такім чынам, што я нават не магу патлумачыць. Ты заслугоўваеш кагосьці, хто можа трымаць цябе, падзяліцца радасцю жыцця і сумам з табою. Як жа я б хацеў быць тым чалавекам, але я ім не з'яўляюся. Словы не могуць расказаць увесь мой жаль, і як я ведаю глыбока ў маім сэрцы, гэта адзначае канец нашага сяброўства. Калі ласка, выбач мяне, назаўсёды твой сябар РТ. Хутчэй за ўсё Таркоўскі, магчыма. А не, пачакайце-ка. Не, Таркоўскі гэта можа быць. Гэта якраз такі мастак. Але гэта як яна сказала, яна ж адчувае эмоцыі людзей. І эмоцыя была, поўнасцю поўнага адчаю. Нават мацней за адчай, як яна напісала. Але ў мяне няма нічога. Я ўсё яшчэ добра я знайшоў гэта, але ў мяне няма нічога, што я магу пакласці туды унутр. Я толькі нататку забраў. Я не магу тую штуку забраць. А што яшчэ ёсць? А што застаецца-то? Sunflower, weary... Please. А што тады мне рабіць? Гульня? Это я чынкі магу. Калі было нешта вострае. А што я вострае табе знайду? У рэальным свеце там валіўся балкон. Гэта? Дарэчы, у мяне ж пошук ёсць. Я нешта не загадаўся ім скарыстацца. Можа, я зараз нешта заўважым. Тое, што не заўважылі раней. Так, у гэтым калідоры ні халеры няма. Тут у нас ні халеры няма. Як лек толькі гэта, які падняць не можам. Тут не прабіцца. Праз гэтых не прабіцца нам энергія патрэбна. Так, правильно? Хутчэй за ўсё не. Яна сказала, што недастаткова. І ўсё? Гульня, што мне рабіць тады? Я памятаю, што я праходзіў далей, а як я праходзіў? Не, добра, это не працуе. Не, энергії не хапае. Туды бы штосьці пакласці. Я не разумею. Павінна быць нешта відавочнае, правильно? Нешта такое зусім відавочнае. Тут няма. На герой эмоцыі магія отправляецца 1000. Дзякуй вялікі. Блін, я памятаю, я ж праходзіў. Як я праходзіў гэта? This thing looks strong.
Мне патрэбна нешта вострае. Я памятаю, што я нечым вострым гэтыя штукі разрызаў. Але зноў жа, я зараз захрасу, мне не, ну, як бы, я не магу выйсці з гэтага пакоя, не магу забрацца. А, пачакайце, а можа я магу назад залезці? Можа гэта магчыма як варыянт, проста я яго нават не разглядаў. Не, нельга. А тады што застаецца? Мне 100% патрэбна нейкая энергія. Ну, мне патрэбна ўзяць энергію, хутчэй за ўсё вось адсюль, каб прайсці міма гэтых матылёў там далей. Але каб яе атрымаць, мне патрэбна нешта пакласці, нейкі ўспамін атрымліваецца. І увогуле, ну, адзіны варыянт я бачу лекі. It's this. Але я не магу ўзяць іх. То бок яны проста застаюцца тут. Ну, як бы адзіны варыянт. Я зноў зламаў гульню? У чым прикол? Так, зноў гэтая нататка. Ды няўжо. Ды няўжо я нешта зрабіў так, што зноў я зламаў гульню. Ну і за сёння, калі гэта так, калі гэта сапраўды так, калі я зараз пагляджу ў праходжанне, пабачу штосьці, што ў мяне не працуе так, то атрымліваецца, за сёння зламаў гульню 2 разы. Гэта, ну, не рэкорд, але ўсё яшчэ вельмі неблагі результат. Зараз спецыяльна палезу на YouTube, які, каб глядзець, як гэта зрабіць, бо я не бачу варыянтаў. Альбо я сляпы, альбо што. Я памятаю, што я праходзіў далей за гэтае месца. Так, YouTube. Увогуле. The Medium Walkthrough. Глядзім. Гайд The Medium. Ось там поўнае праходжанне ад чала ёсць. Дзе мы прыкладна... Гэта ён па лесе вошкаецца. Мы гэта былі. Дзяўчынка размаўляе. Во, вось тут дзесьці павінна быць. Першы ўспамін гэта. Вось ён. Ось абваліўся ў балкон. Не, нічога не зламаў. Нічога не зламаў. Усё нармальна, я просто не загадаўся, забыўся пра гэтую ўжо здольнасць. Відавочную. Мы ж можам пераходзіць у, ну, з цела свайго і ісці далей. Гэта ж толькі ў рэальным сусвеце абвалілася, правильно? God, I hate this. Так. Мы зараз тут пашукаем. Я спадзяюся, у нас гэты выхад не разваліцца. Наш. Так, тут успаміны ёсць. Прадметы. Ага, тут таксама чагосьці не хапае. Што тут у нас ёсць? Ладно, добра. Унізе крыоў. Цудоўна. Бля. Дзякуй нахрен гульня. Не люблю скрымеры. Дарэчы, у нас дух пакрыху развальваецца, трэба спяшацца, у нас не так шмат часу. У крыві нешта, можа быць. Што гэта? Ножык? Я забыўся нават на гэты скрымер, каб вы разумелі. Ён абавязкова па сюжэце. Shame. Regret. Атрымалі? Можем зараз хутенька вярнуцца ў цела, але я жадаю агледзець яшчэ, што паспею. Ну нормально, мы сюды зараз трапім. У рэальным ужо свеце ў гэты пакой. Давайте разрэжам. У нас ёсць чым. Давай, ёсць. That was disturbingly satisfying. Так, вось он гэты пакой. Скрымеры рэч такая. Як бы тут ён быў неблагі, скажем так, не самы горшы скрымер. Вот. Мне ў гэтым самым, ну мне трошки перадос скрымераў быў гэтым
калі яны час адбываюцца, ладно, як бы халера з ім. Гэта такі інструмент, ён насамрэч, ну, у напружаны момант неблага дабівае. Але скрымеры, укладзеныя ў скрымеры, як гэта ёсць ва Outlast'е, для мяне гэта трошкі занадта. Калі ўжо нават у скрымера ёсць скрымер. Гэта нешта новае. Так, чаму можам гэта глядзець, а тут ні халеры няма? Цікава, вельмі цікавае месца. Тут чагосьці не хапае. Так, збіраем. Оп, успамін. You want me to read you another one, darling? Oh, look at this mess. Don't worry, I'll clean you up in no time. I'm here for you, my love. This man, Tarkovsky, he ended up as her patient? Оу. Тарковскі, гэта які, скажем так, кінуў. Я так разумею, што ён кінуў медсястру. Зараз я думаю, што ён кінуў медсястру, таму што дагэтуль я не вельмі ўпэўнены, але атрымліваецца так, што потым ён стаў пацыентам яе. І я думаю, гэта ўсё так непроста. This could be useful. Петачка. The light of a memory strong enough to defy this place. Добра. Мы можам перасадзіць яго. Ні халера больш няма. Ідзем гэты сланечнік пасадзім. Сланечнік гэта тое, што Тарковскі падарыў гэтай медсястры. Атрымліваецца, калі мы яго пасадзім як бы у яе ў пакоі, у яе пакоі, вось ён тут. Гэта можа даць нам энергіі дастаткова, эмоцый. Так, вось ён сланечнік. There. Now it's strong. Ось. Эмоцыі ўзмацніліся, мы можам атрымаць з гэтага духоўную энергію. Ну што, пайшлі з новым шчытом, палепшаным. Скрозь гэтых матылей. Трэба паскорыцца, а то ў мяне не бясконца гэта энергія ж. Like moths to a flame. Цудоўна, прабраліся далей. Далей праходу няма. Мы павінны, па маіх разліках прыкладна, мы дзесьці над гэтым самым. Па-першае, мы каля офіса менеджера, а па-другое, мы дзесьці над басейнам павінны быць. Калі я правільна мапу памятаю. Так, гэта ліфты. Гэта тэрыторыя ліфтоў. Там уніз шлях ёсць? Не, няма. Добра. Трэба не забывацца, што калі мы ў рэальным сусвеце дзесьці прайсці не можам, мы ўсё яшчэ можам прайсці ў свеце духаў. А то зараз гэта мяне і там і спыніла далей праходжання. Побачце, напрыклад, тут. У рэальным сусвеце не магу, у свеце духаў я магу падняцца. Падаецца, я там далёка не сыйду, бо там лесіца, па-мойму, скончваецца, я магу памыляцца. Так? Яна там скончваецца. Ну і ладно. Але прайсці мы можам. О, там сляды у калідоры. А, вось гэта калідоры якраз. Так? Чаму я не мог далей у гэты калідор прайсці? Я зразумеў. Памятаеце, там на гэтым калідоры была такая шкалера з мяса, карацей, гэтая. Вось яна не дае праходу. Зараз мы адчынілі, падняліся, вярнуліся назад і можам прыбраць тут эту сцяну. Цудоўна, так? А чаму рэальны геймплей? Мяса рэжам. Пры гэтым, каб вы разумелі, я рэальна рэжу і, вугал выставляю ў гэтага ножыка. Ляза гэтага. Так, энергія яшчэ ёсць, пайшлі, давайте наскрозь. Давайте хутчэй. У нас не только бясконца энергія. Тут
павінен быць вось он офіс менеджера. Толькі перад гэтым давайте зазірнем яшчэ, што там у канцы, там не прыгожа. Віншую нас. Вітаю, Багема. Вітаначкі. Дзякуй табе вялікі за біцы. Вітаю цябе. Мы тут прыгоженька ходзім па польскаму санаторыю. Так. Што гэта у нас тут? Нататкі. Яна амаль скончана. Галоўны будынак стаў лепей, нават атрымаўся лепей, чым чакалася. Засталось толькі скончыць менш відавочныя часткі гэтага гатэлю. Халера, гэтае месца ідэальнае. Далёкае, спакойнае, схавана ад іншых позіркаў. Ідэальны прыклад таго, каб хаваць штосьці на відавочным месцы. Так, але прыйшлося трошкі упэўніць іх застацца. Гэта заняло пэўны час. На шчасце, я час ад часу магу быць вельмі пераканаўчым. І так, я нарэшце атрымаў гэта. Я назову яго Ніва. Цудоўна. Што вы тут задумалі, а? Яшчэ одна нататка. Старыя інвойсы, старыя дакументы. Т. Рэкавіч. Мне падаецца, гэта якраз такі той, хто як бы з дапамогай каго там нехта з компартыі, хто якраз такі дапамагаў будаваць гэты гатэль. Добра? І ў гэтым сусвеце ёсць таксама. Што гэта? Хтосьці крычыць, быццам бы, і чэл з белымі валасамі сыходзіць, узяўшы рэчы. Злосць. Белыя валасы — гэта стары чалавек. Нататка называецца стары чалавек. Вось он офіс менеджера, дарэчы, далей будзе. Давайте-ка яшчэ паглядзім, што тут ёсць. Так, атрыманне старой гісторыі. Тут можна прачытаць. Блін. Форт Пулаўскі. Вызваленыя ў 45-м годзе. Да, добра, я не буду чытаць поўную гэтую газету. Адчыненне гатэля. Томас Рэкавіч. Менеджер. Это той Томас? Это той самый Томас, які нам... Блин. Sadness. We gotta stop meeting like this. I told you to follow me. Take it easy, Sad. This place is huge. It's easy to get lost. Just stick with me. Okay. I'll stick like a tick. You're funny. This Thomas Рэкавіч. What? Oh, right. Listen, hon. You said you remembered someone named Thomas. Was it Thomas Рэкавіч? Was he the manager here? I guess. You think he stuck around? I'm not sure. There was an old man here very recently, I think. Oh. And you think it was Thomas? Oh, I don't know. Old men all look the same, all wrinkly and old. Blah. Hey, that's not very nice. Well, if he's still around, I've got an infestation to report. Marianne! I feel... I don't think we should be here. It's okay, Sadness. Look, there's no one here. Sadness? It all hit me as soon as I entered the room. Anguish. Fear. Longing. Як же прыгожа, а? Вось што, можна паскардзіцца на нейкія прыёмы, якія выкарыстаны для таго, каб пужаць. Пры гэтым збольшага мне яны падабаюцца. Але вось стыль візуальны, канешне, гэта проста кайф. What the
Так, разламалі. І, ну, хутчэй за ўсё, ён не проста прагніў тут гэты стол. Так, добренько. Шмат чаго глядзі. Давайте-ка... Ну, давайте со стола пачнём. Still Ліхтарик. works. Оп. Someone's been using it. Добра. Too small to fit a Ключик. door. Маленькі. Не для дзвярэй. Someone jotted this Нотатка. down recently. Угу. Яна кажа, што гэта было зроблена нядаўна. Што зрабіць? 3:00. Падняцца, не выключаць гадзіннік. 3:15. Медикейшн. Лекі. 3:30 праверыць шлях праз лес. 4:00 дабрацца да гатэля, разабраць старыя паперы. 5:00 працягнуць даследаванне. Дарэчы, наконт фатаграфій. Блін, у пачатку гульні мы там фатаграфіі маглі праявіць, а я гэтым не займаўся. Можна было б заняцца гэтым. Я думаў, што гэта па тыпу абавязкова будзе. Можна было час пабавіць трошкі з гэтым, бо памятаю, што можна. Так, працягнуць з даследаваннем, зрабіць фоткі, калі будзе час. 7:00 праверыць офіс кнігі. 9:00 праверыць L. L у сэнсе як чалавека. Скорочено. Burn marks, broken glass, and Дзіўна. is that salt? Адзнакі, падпаленыя часткі, і вось тут яшчэ і соль ёсць. My senses jolted as I touched the phone. I could tell it had been used recently Ага. to call me. Гэты тэлефон быў нядаўна выкарыстаны, каб патэлефанаваць ёй. А нешта мне падказвае, што нам ніякі Томас нам не тэлефанаваў. Мне падаецца, што тэлефанаваў нехта яшчэ, хто тут зараз у гэтым гатэлі тусіць. Ну, добра, хоць ліхтарик у нас з'явіўся. Так. Есть яшчэ што-небудзь? Опа. План паверха. І The signature. таксама падпісаны Рэкавічам. So he designed Зрабіў this whole дызайн place. гэтага ўсяго. І таксама менеджерам, таксама зрабіў нейкія схаваныя... Ён нешта схаваў у гэтым гатэлі. Вось азнака мой офіс, гэта мы тут. Але... Там, на жаль, я бы вельмі жадаў, каб у гульні была магчымасць наблізіць проста. Опа, пачакай, я там нешта бачу. Угу. Кажется, про схаванае месца. Бачыце, там нешта ёсць. На сцяною. Grand opening, I assume. Hey, is that the Начинение. first secretary? They must have had some big plans for this place. Першы секретар, яны нешта планавалі з гэтым гатэлем. I could instantly tell there was more to that clock than met the eye. З гэтым гадзіннікам нешта асабістае. Бяром There we ключик. go. По-моему, калі я не блытаю, гэта вось гэты момант вельмі круты. Я вельмі рэкамендую паглядзець, калі у вас ёсць магчымасць. Карацей, вось гэтае месца. І гадзіннікам мы змяняем яго момант у часе. An imprint. Is that І мы рэальна можам змяняць яго ў часе вельмі далёка. Опа, і там чалавек, хоп, і адчыняецца дзверь. passage? Бачыце? Spirit well. Яшчэ зноў. I could absorb some of that energy. Бачыце? Ачмураны як. Конкретна у свеце духоў можна паматаць час. Давайте у парадку That's as far as it адваротным. goes. Вось гэта месца зруйнаванае. Тут чалавек. Яно літаральна, пакуль гэты чалавек там ёсць, зарастае гэтае месца канкрэтна. As I moved the clock hand, I realized it was a junction between realities. Дайце-ка у меня тут кот яшчэ It's на фоне. rare, but I'd seen it before. Коты гуляюцца. Так, давайте гэты ўспамін паглядзім. Don't do it. I can't. We must. Не рабі гэтага, я не магу. Павінны.
Пакуль ні халеры не зразумела, давайте назад яшчэ. Я буду ў адваротным парадку это браць, бо там неяк падзеі можа быць нешта такім парадку і патрэбна глядзець. У мяне ёсць падазрэнне. Ну, успамін, калі ласка. Wait. I can feel something's wrong. Не магу адчуць гэта. Штосьці не так. Яно набліжаецца. Добра, яшчэ назад. Чакайце-ка. А ці не адпавядае гэта таму, што на гадзінніку ён планаваў рабіць? 7, 6, 5 гадзін. Пачакайце-ка. Реально, давайте-ка вось 4-я. 4-я гадзіна, зараз нататку паглядзім. У гэтым сусвеце. Дзе яна там? А, яна ўжо ўсё схавалася. Можна паглядзець натат? Вось, туду ліст. 4. Дабрацца да гатэля, каб разабраць старыя паперы. Давайте возьмем гэта. I'm so lost without you. Мне табе так не I don't know хапае. if I can do this. Я не ведаю, ці магу зрабіць гэта. Хопіць, збярыся. Так, энергію мы атрымалі ад гэтага моманту, моцныя ўспаміны. Потым наступная. Тут 5. Што на нататніку? Looks like I'm in for another dive. Так, нотатка. У 5. Працягнуць даследаванне. Апрацаваць фоткі, калі будзе час. У 7:00 праверыць офіс яшчэ раз, кнігі. І 9:00 праверыць L. Давайте на 9 паглядзім, што ў 9 адбылося. Даследаванне, вось у 5. У 6 нічога. 7 праверыць яшчэ раз гэтыя самыя кнігі, то бок у гэтым офісе. 9. Праверыць L. І вось тут нешта ідзе не так. Конкретно ў момант на праверыць L усё і пайшло не туды. Добра, давайте тады успамін яшчэ. Это ён ідзе даследаванне рабіць. Gotta check the wiring. Might Прям hate to get проверить. stuck in there. Трэба праверыць дроты, бо ён можа там захраснуць. Добра. Што тут? А, блин, я неяк неудала абраў момант. Дзе ён тут? Вось ён выходзіць. Што ты даведаўся? Thought I had it this time. Халера, я думаю, мне гэта раз атрымалася. Гэта займае занадта шмат часу. Чаго мне не хапае? То бок у яго даследаванні пайшло нешта не так. Ну добра. Зараз шукаем момант, дзе яно будзе адчынена. Давайте ў першы раз, калі ён заходзіць ось сюды. І пройдзем праз эту халеру. Мы-то самі прайсці не можам, але мы можам выйсці з цела. Someone tried real hard to keep this place a secret. Сакрэтнае Wonder месца. what's in here on the other side. Нейкая вось гэтая кропка. Давайте вось шчыток гэта скарыстаем. І адчынім сабе праход. Оп. Запусцілі, і ён адчыніць нам дзверы. Worked. Ну што, ты спрацаваў? Aha. Кнопачка. Okay. Let's get the rest of me in there. І вось яно гэтае месца. Раздзяленне скончылася. I'll never get used to this. Так, шмат фотаграфій. Праектор. А што тут было? Вось гэта I пентаграма? could sense something stirring behind that symbol. Like a Окей. gust of wind moving a curtain. Я нешта, можа, ну, я кажу, я ўжо гуляў у гэтую гульню, але не прайшоў яе. І вось я нешта не памятаю нічога пра акультныя рытуалы. Ну, можа, я просто так дрэнна памятаю. Так. Яно становіцца мацней. Я адчуваю, як яно прасоўваецца, ну,
пролазіць, залазіць у мой розум, яно жадае выбрацца. Яно не павінна не павінна выбрацца. Я гэтага не дазволю. Нават калі гэта значыць, не, я знайду іншы шлях. Добра. То яшчэ кнігі. Suppressing, huh? Not sure I like the sound of that. Стрымліванне сверхзвычайнага. Перытарыстычная філасофія. Так. Малеус Малефікарум. Using it as a textbook. Блін, Молот ведзьм. Вядомы трактат, які увогуле, ну, такая прыдумка. Так. Наколькі мне вядома, увогуле ні халера не гістарычна, але могу памыляцца. Ugh. I hate to think what kind of photos need this much secrecy. Мне цікава, якія ж фотаграфіі могуць быць настолькі сакрэтнымі. Okay, I know how this works. I need 3 liquids to develop the photo. Рабіць фото. Ось зараз, ну, як мінімум, тут мы фото будзем рабіць. Не забывайся наконт чырвонага святла. Святло 5 секунд. Гэта самае. Час у кожнай скрыні 3 секунды. Так, девелопер, стопер і фіксер. Зараз я спрабую гэта ўсё прачытаць. Можна было гэта ў пачатку гульні разабрацца, але я зараз гэта буду рабіць. Так. Добра. Першае. Ты ў нас што? Добра, нам патрэбна... Looks like there's a tray missing. Не хапае адной скрынкі. Папера, фото папера. І трэба знайсці скрыню. І гэта самае яшчэ вадкасці патрэбна будзе знайсці. That's one. Вось. 2 more to go. Фіксер. Стопер. This should come in handy. Вось гэта падыдзе. Будзем праяўкай зараз займацца. Okay, Там яшчэ. that's all of them. Цікавы, праектар. Nope. Doesn't work. Не працуе праектар. Добра. Ставім сюды скрынку. Нам патрэбна. Першае будзе у нас мультигрейд. Гэта што? Девелопер? Альбо што, я не свае прадметы сам свае ж пераблытаў. Так, мультигрейд. Добра. Я-то думаю, чаму ў мяне трошкі... У мяне, карацей, каціныя валасы забіліся ў кантролер. У мяне крыху там дрыфт з'явіўся за валасоў. Каціныя валасы паўсюль. Зараз, момант. Ён там літаральна пучком ужо тарчаць. З-пад гэтага. Оп. Зараз, па ідэі, не павінна. Па ідэі выправіў. Так. Бяром. Вось гэта халера, я так разумею. Спачатку, што ў нас першае? Не забыть, святло 5 секунд, у кожнай по 3 секунды. Зразумеў. Карацей, мы ў першы кладзем, заліваем сюды першы этап. Мультигрейд. У другі стопер. У трэці фіксер. Ось у такім парадку зробім. Сюды кладзем фотопаперу. Чаму? Я павінен яе сюды пакласці спачатку? 4, 5. У сэнсе? Missed my window. Now it's overexposed. Занадта. Добра. Бяром яшчэ одну. Падзяўблі. Слухаем. Нам 5 секунд патрэбна.
Раз, два, три, 4, 5. Взяли. Фотка ёсць. Далей вось у гэты дэвелапер. Кладзем. Раз, два, 3. Забираем. Мультигрейд. Потым у стопер. Раз, два, 3. Фото ёсць трошки. І фіксер. Раз, два, 3. Атрымалі фото. Гэта нахрен мы. Ах ты ж, ё-моё. What the hell? Who's there? What the fuck is this? Цэлы набор фотаграфій толькі з ёй. Hello? Are you all right? Ну, погнали. Оу. Упс. Цудоўна я пачаў. Эту пагоню я памятаю. Так, зараз будем бегчы ад пачвары. А што на ёй за грыбы растуць? На галоўнай гераіне? Альбо дзе? Так, бежим. Бежим. Вправо. Влево. Ну, вправо. На плечі. Оу. Ачмарен. Наша гераіня, калі яшчэ была дзіцём, атрымала 35, ну, у медычнае гэта пасведчанне ёсць. Яна ў дзяцінстве, калі было 3-4 гады, яна атрымала апалы на 35% свайго цела. Вось, і гэта хутчэй за ўсё вось гэтыя грыбы, яны паказваюць яе сувязь з мірам, ну, светам памёрлых. Хутчэй вось гэтая штука. То бок у яе быў прадсмяротны экспірыенс у дзяцінстве яшчэ. Вось, абдымашкі. Я памятаю гэтую пагоню. Дарэчы, яна трошкі зламаная, гэтая пагоня. Ну, яна абсурдная. То бок я, ну, памятаю, што я рабіў яе шмат разоў. У яе ёсць трошкі дзіўны момант, я зараз узгадаў. Ну, я, калі што, тады дзяўбаўся 30 гадзін і не мог зрабіць гэтую пагоню. Вось, 30 гадзін, выбачаюсь, 30 хвілін. Хаця яна не такая доўгая, так? У гэтай пагоні ёсць праблемка. Трэба прабегчы праз... Вось сюды ўлева. У гэтых самых. У матылькоў, якіх вам паказваюць заўсёды, што вам патрэбна бегчы. Гэта вельмі невідавочная халера. Лічу памылкай.
Not a fan of light, huh? Fucking figures. Зараз я, ну, припиню, я патлумачу, просто я зараз гэта з другога разу зрабіў, там з трэцяга, гэта не такая праблема. Але глобальна вас усю гульню трэніруюць на тое, што вам патрэбна пазбегаць гэтых матылькоў і выкарыстоўваць шчыт, калі яны з'яўляюцца, так? І вось нават у гэтай пагоні мы бяжым заўсёды туды, дзе матылькоў няма, так? І ў самым канцы ты выбегаеш, і на цябе глядзіць гэтая пчара, яна выбегае спераду з калідора, у яком у тры бакі, якія вядуць, паўсюль матылі. То бок адзіны, чаму гульня вас навучыла, яна зараз жа гэта ламае і кажа, вы павінны бегчы назад. Ну, як бы ты думаеш, што тады патрэбна бегчы назад, і ты спрабуеш бегчы назад, але гэта ні да чаго не праводзіць. У выніку атрымліваецца, ты паміраеш у любым выпадку, але табе патрэбна пабегчы не ўправа, а ўлева з матылямі. То бок, ну, ты яшчэ павінен ведаць, у які бок ты павінен пабегчы, не туды. То бок я, напрыклад, спрабаваў тады, калі я эксперыментаваў, я спрабаваў прабегчы ўправа. Такі, ну, блин, не, матылі забіваюць. Ну, і як бы гульня зусім невідавочна гэты момант прапрацоўвае, лічу трошкі памылкай левел дызайна, таму што цябе вучаць аднаму, а потым выпадкова ты павінен пайсці супраць таго, чаму цябе навучылі, ды яшчэ ў вельмі напружаны момант. Вось. Я захраз даволі нармальна так на гэтым моманце. Я кажу, я 30 хвілін, можа, дзяўбаўся самастойна і ніяк не мог зразумець, што я, раблю не так у гэтай пагоне. У любым выпадку, мы гэта зрабілі цудоўна, але гэта можа ненадоўга, таму што яна баіцца святла, гэтая пачвара. Святло у нас зараз ёсць, можам шчыт нават падымаць. Давайте яшчэ энергію забяром. А я магу проста назад пайсці? Дарэчы. Просто ўзяць і пайсці. Ну, як бы магу? Але не. Не. Скончваецца. Ладно. О. Зараз будем хавацца і... Прыгожае место, так? А чаму ранейше просто? Я сюда не гляду зараз. Опа. Голова упала. Цудовная пошварка, так? Не желаю быть твоим сябром, отшипися. Нас уходит далее. Угля развалилась, так? А где она туда? Оп, собралась, а? Нема. Іди отсюль. У мене ще коти перед монітором, я нічого не бачу. Так. Вона пішла. Я, може, про зліва можу ніяк? Так, ні, вона йде далі. Де вона пойде? Спинилася там далі. А мені тримається з гэтай сховатися і протриматися? Мою скуру жадаю забрать. Цудоўна. Може не? Може не потрібно? Просто побегли отсюда. О, не. Она не такая уважливая. Я могу просто пробегать. Добре, идем далее.
Давай, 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 давай. What the fuck was that? Можем з гэтага паверха выбрацца ўніз. А, не ўніз, гэта працягнута далей лезці. На якім паверсе? Мы прыкладна на першым паверсе, мне падаецца, ўнізу лобі, калі я не памыляюся, так? Альбо не лобі. Нешта іншае. Most people spend their whole lives seeing only a fraction of our reality. Lucky them. I have spent my whole life looking beyond the edges of our reality. Even as a child, I saw things that would break a grown man. Eventually, I grew into it. It became my normal. But that thing, it was anything but normal. I've never encountered anything like this. This ravenous. I felt lost. I came to Neva looking for answers, and all I got was more questions. What was that monster? Who was Thomas? And what did he want from me? Цікаво, з ким яна розмовляє. Може, гэта не важно, можа, это як, ну, у некаторых фільмах робіцца, што просто з кімсьці размова. Не, потым, звычайна, гэта пока сюжетны поворот. Просто так такое не робіць. I woke up with icy water in my veins. Так, гэта лобі ўсё, што было. I wanted nothing but to get out of there. To just get up and run until my legs give out, until my lungs collapse. But I knew I couldn't. It wouldn't have solved anything. And besides, sadness needed my help. Радыё. Is someone there? Мне падабаецца, што ёй прыйшоў, ну, тут прагаворваецца, ведаеце, гэта стандартны энтроп хорараўскі, што галоўны герой, калі можа пакінуць дзіўнае небяспечнае месца, ён яго не пакідае, так? Мне вельмі падабаецца, што тут яны хаця бы прагаварылі гэта, што яна такая, ну, блин, ну, сыйду я адсюль, і што далей? Вось гэта не адкажа на мае пытанні і просто пакідае яе як бы зацікаўленым у тым, што адбываецца, а не просто так ногі ў рукі і бегчы адсюль. Потому што я бы нахрен просто зваліў бы. Яно таго не варта. Неважна, якія тут адказы, пайду жыць сабе далей. Так, радыё. Оп. Merry and happy. You're okay. Sadness? Is that you? А чаму ён так размаўляе зараз, чаму яна проста не з'явіцца? What was that thing? Hello? Find Richard. Richard? А Ричарда? No, Sadness. The man I'm looking for is named Thomas. Ричард быў, ён узгадываўся. Ричард Тарковскі. Day room. От пакой адпачынку. Добра. Будзем слухаць, што нам кажа. Are you trying to show me the way? Ага, яна спрабуе нас правесці. Зараз. Не будзем яе слухаць.
Паглядзім што-небудзь яшчэ абавязкова. Вось там, напрыклад, нешта. Ага, тэарэтычна я магу гэта адчыніць, калі б мне было чым. Яшчэ і дождж пачаўся. Цудоўна. Ідэальнае месца ў такім. Звычайна заброшка, дарэчы. Адзінае, што святло ёсць. Пашчасціла. Так. А далей што? Ну, напрыклад, святло мне паказвае яна. А, вось далей яно. Я хацець далей. Dayroom. Я магу адключыць ліхтарык свой? Он мне перашкаджае зараз. Не, я рэальна не магу яго выключыць. Ён уключаны і ўсё. Альбо ёсць нейкі спосаб, як гэта зрабіць. Зараз я шукаю, можа быць, тут шлях, як адключыць ліхтар. Не, рэальна, я не магу яго адключыць і ўжо не паглядзець. Але я ведаю, што Dayroom знаходзіцца вось тут. Ну, вось, там, дзе пляма белая, самы цэнтр белай плямы. Ось, там, дзе захацець зараз, вось там і знаходзіцца Dayroom. Опа. Пачакай. Sadness, пачакай. Я жадаю глядзець яшчэ тут. Што ёсць. Угу. Я просто так не магу гэта адчыніць. Сюды. Добра, дзякую вялікі. Што гэта у нас? Угу. Нічога такога. І куди ти мене вядзеш? Чакайце-ка, калі мы ўправа... А дзе мы тады? Я на мапе не памятаю. Такога. First Thomas, then Richard. Before I knew it, I was looking for a bunch of strangers. At least Sadness was still with me. In a way. Ага, не, пачакайце-ка, я пераблытаў бок, у якім басейн знаходзіцца. Басейн знаходзіцца з гэтага боку. Ну, як бы, калі глядзець на мапу, то па правы бок, а не па левы. Офіс менеджера ніяк не звязаны з гэтым самым. З басейнам. Так, я не про той бок падумаў. Можа, там яшчэ нешта паглядзець можна? Не, не халеры. Угу. Тут не залезьте. О, кроу, цудоўна. Is that? Oh God, it's everywhere. How many people died here? Цудоўнае месца. Пры гэтым, што цікава. Окей. Я чую тую пачварку. Гэтае самае. Што цікава, графіці тут ёсць, то бок пасля падзеі ў гэтай разні і вось кроў нават якая засталася, людзі ўсё роўна сюды прыходзілі. Тут былі яшчэ людзі. Давайте спустимся. По заброшках народ ходил. Угу. А ё-моё. Это все кроу? Ну вот типу справа вы бачите эту холеру. И тут кроу. Цудоўнае месца. Альбо просто фарба. Зноў жа на заброшках народ тусіў, можа фарба пралілі. Альбо спецыяльна дадавалі эфекту гэтаму месцу. Так, міліцыя. Загароджа. Чакайце-ка. Калі тут міліцейская загароджа, літаральна яшчэ з савецкага часу, то... Ну, хутчэй за ўсё ў басейне нешта адбылося. Так, вось. Міліцыя і загароджана якраз такі крывёю тут закіданы кавалкі
сцяны. Это не просто так. Ну ўсё ж таки тут адбылося нейкае. Конкретно у басейне. Пра разню ўсё ж таки не напрыдумвалі. Зусім. У сэнсе, што нават людзі, што гэта не проста чутка, якая пацвердзілася, а гэта сапраўды так і было, і людзі рэальна прыходзілі сюды і правяралі нават. Так што былі людзі, якія ведаюць, што тут адбывалася. Чаму я магу гэта рухаць? Цікава. Я перасунуў гэтую халеру, але не зусім разумею навошта. Тут павінна быць сауна, калі я правильно памятаю мапу. Успаміны яшчэ. Cover your nose. Try not to look at them. The sooner we're done, the sooner we can get out of this place. Definitely didn't need to feel that. Это хутчэй за ўсё працавала паліцыя. І, ну, ён сказаў, не глядзі на іх, просто хутчэй давай скончым тут. Мне, ведаеце, што я зараз скажу, гэта невялічкі спойлер, ну не такі зусім мікра. Карацей, калі я тут хадзіў, я такі, як жа добра, ну я ўжо ў гэты момант напужуўся ў гульні, і такі, як жа добра ў гэтай гульне, што ёсць два відавочных моманта. Калі ты ў бяспецы, калі ты не ў бяспецы. Калі ты ў рэальным сусвеце, ты ў бяспецы, а калі ты ў сусвеце памёрлых, ты можаш быць у небяспецы, таму што там ходзіць гэта пашвара. Літаральна мае думкі у той момант. Так, Фрэнсіс, а што мне патрэбна з табой рабіць? Калі ніву закрылі, ты маліў мяне, каб пакінуць цябе. Казаў, што ты... Табе патрэбна час, каб разабрацца з усімі рэчамі. Сказаў, што ты можаш быць карысным. Але я ведаю, што ты выкарыстоўваеш мяне як проста нагоду. Напрыклад, як ты лісты, якія ты працягваеш пісаць. Я ведаю, што ты не адаслаў ніводнага з іх. Так, сям'ёй усё ў парадку, містер Рэковіч. Рэковіч, не ўпэўнена. Я, магчыма, паеду дадому ў наступную вясну. Улетку на самае познае. Каго ты падманваеш, Фрэнк? Фрэнк, гэта вось гэта, які, памятаеце, вось мы паштоўкі знаходзілі, якой па тыпу, жонцы такое. Гэта ідэальнае месца, мы будзем працаваць, я буду тут жыць, працаваць. Вось гэта. Каго ты падманваеш, Фрэнк? Халера, увесь час, пакуль ты тут, я магу хоць за табой назіраць. Так. Упэўніся, што ты не нап'ешся і не праваляешся ў снезе. Упэўніцца, што ты не нап'ешся і не вырубішся дзесьці ў снезе. Гэта найменшае, што я магу зрабіць. Добры стары Фрэнк. Занадта напужаны, каб жыць. Занадта упарты, каб памерці. Час ад часу я адчуваю сябе павінным вінаватым тым, што я выкарыстоўваю цябе так. А потым я ўзгадываю, мне патрэбна ўся дапамогу, якую я магу толькі атрымаць. Фрэнсіс, гэта вось гэтыя нататкі, якія пісаў, ён застаўся ў гатэлі, нягледзячы на тое, што ён быў закрыты. Опа, пачварка. Ну ўжо, нічога дрэннага, проста пужалкі. Яна ж там у сваім суседзе, правильно? Locked. Зачынена. Зноў жа, я зараз не магу выйсці са свайго цела, то бок у мяне зараз зачынена гэтая магчымасць. І тут яшчэ. Are those bolt cutters? Ось рызанка. Можна было бы гэтыя ўсе ланцугі разрэзаць.
Але, каб туды трапіць і пачыняць усе гэтыя дзверы, мне патрэбна... Опа. Халера. Whoa. Sadness? How did you... Ah, shit! Опа. Следом духа есть. Я могу пройти так? Что это? Вспомин. Hey, wait up! Come on, Slowpoke. I've got an idea. We're gonna show that weirdo. What are you gonna do? There were some kids here. Эхо, хутчэй за ўсё ад самой Sadness. Можна саскокнуць уніз, але мы там былі і сэнсу ў гэтым не той каб шмат. А, не, пачакайце, нас вядзе ўніз. Hello? Anyone? Вось тут. Калі тыя дзеці жылі, калі яшчэ быў гатэль працаваў. То бок дзесьці у 69-м быў пабудаваны гатэль, але не ўпэўнены, калі ўсё адбылося. That voice. Это голос гэтай, якраз такі Sadness. Come on, hurry! What? No, it's fine. I'm sure they're here somewhere. No. Bernard wouldn't do that. He's nice. Oh, she's talking to herself again. What a freak. Hey, don't talk about her like that. Shut up, Bernard. Некі Бернард. Пра яе, хутчэй за ўсё пра Sadness гаворка. Проста Slowpoke з пакемонаў з'явіўся толькі праз гадоў 30. Слова Slowpoke у ангельскай з'явілася раней, чым пакемон Slowpoke. Наколькі мне вядома. Я зараз магу нахлусіць вам, але наколькі мне вядома, гэта старое слово. Гэта якраз такі адзначае павольнага чалавека. І пакемон быў названы як вось, ну, літаральна проста як у зустойлівага выраза. А тыпу не вельмі цямячы. Костя, так. Яшчэ інсайд. The nurse, she did it. She killed them all. It was like something possessed. Ага. Is that really what you want us to put on record? It's what I saw. Nurse. But... how? Карацей, гэтае самае. Сказано, што усіх забіла гэтая медсестра. Ці не тая ж самая медсестра, якая за Тарковскім прыглядала? Не Тарковскім? Тарковскі, по-моему. Let me be frank. This case is problematic. My superiors want it to go away. I want it to go away. You can see how your statement complicates that? Comrade? Yes, I understand. Some things don't just go away. They stick. They echo. Гэта самае, міліцыя спрабавала замяць гэтую справу. Таму што нейкая штука ў гэтым, ува ўсім, што адбылося, ускладняла ім вырашэнне праблемы. І, скажем так, кампартыя не вельмі ждала, каб тут былі праблемы з гэтай справай. Ось яшчэ тут. Невеличкі танк. Here she comes. Guys, come on. It's Яны dark in here. спрабавалі Sadness напужаць. This isn't funny. I really don't think we should. Shut the heck up, Bernard.
Guys! Oh, kids can be such assholes sometimes. Добре, яны нешта зрабілі. What is it? You want to show me something? What the hell? Яно паглядзела на мяне, ну, назад, па тыпу у адказ на мяне паглядзела. Кутачка. Snowdrop, huh? Why does that sound familiar? Snowdrop. А? Кутачка. Oh. Snowdrop. Пачакайце-ка, гэта ж котачка атрымліваецца тут светленькая, атрымліваецца ў адлюстраванні можа быць котачка цёмная. Ну, і статуэтка гэтая. Цікава, мне інтэрнэт калісьці тлумачыў зусім адваротна. Цікава. Гэта Гамбер, я выбачаюся, я не ўпэўнены ў гэтым. Я даведаўся пра слоўпока таксама з пакемонаў. Ну, для мяне гэта упершыню, калі я сустрэў гэтае слова, потым я, ну, пачалі дзеці яго выкарыстоўваць як проста кагосьці так называць. І вось у ангельскай мове я не ўпэўнены. Ну, атрымліваецца анахранізм. Ну, такі вось анахранізм. Ну, у сэнсе, што ў гульне выкарыстаны. Я проста потым ужо ў ангельскай сустрэўся са словам слоўпок, якое на поўным сур'ёзе выкарыстоўваецца як устойлівы выраз нават ад людзей, якія дакладна нічога не ведаюць пра пакемонаў. Я такі, блин, ну яно павінна быць, да, яшчэ пакемонаў. Таму я, можа, сам сабе прыдумаў неправду. У мяне трошкі дрыфт ёсць у геймпада, бачыце, я зараз нічога не кранаю. На крыху круціцца. Але круціцца яно, я ўпэўнены, я там бачу трошкі валаскі, але зазірнуў глыбока. Я бачу там валасы каціныя, я веду, за чаго дрыфты гэты. Англамоўны інтэрнэт мне пацвердзіў твае словы, у мяне, здаецца, гэта засталося яшчэ з часоў рунету. Ну, у рунеце дакладна слова слоўпоук, ну, яно, ну, з'явілася дакладна з пакемонаў. У нас больш няма ніякай нагоды гэтаму слову з'явіцца адкусьці яшчэ. Так, нават калі бы мы не сустрэліся з ім праз пакемонаў, то хутчэй за ўсё мы бы успрымалі яго, о, дзіўнае проста слова, якое ведае 3,5 чалавекі. Ну, вось такое. Якім не вельмі карыстаюцца. Так яно нам знаёма і зразумела, нават аб чым гаворка. Мой даражэнькі, я бы вельмі хацеў... Яна жа? Я бы... Моя даражэнькая. Вось. Я бы хацеў, каб гэта было ўсё. У той момант, калі я бы насамрэч сабраўся бы смеласці і сапраўды адаслаў вось гэтую, ну, паштоўку. Гучыць вельмі проста. Проста кінь у паштовую скрыню. Чаму я тады не магу? Калі-небудзь, я абяцаю. Я кахаю цябе ўсім сваім сэрцам. F. І вось гэты Фрэнк, альбо як ён там атрымліваецца. Гэта ён нататкі гэтыя пісаў, ну, паштоўкі збіраў з гэтай ляніва, але так і ніводна іх не даслаў. Чакайце-ка. Мы, атрымліваецца, ўсё паглядзелі? Больш нічога няма? Дзіўна. As I got closer to the mirror, I felt a slight tug in my pocket. I could tell there was more to that figurine than just carved wood. Гэтая фігурка не проста не вельмі простая, яна адчувае нейкае, быццам бы яна дрыжыць. У той момант, калі мы набліжаемся да люстэрка. I can feel it calling out to me.
It was the first time that it ever happened. О, я такого не I пам'ятаю. touched the mirror and crossed over to the other side. Яна не просто раздзялілася на два сусветы, яна зараз сапраўды ў іншым сусвеце. Ну, у целе, скажем так. Яна не раздзеленая. What the hell is this place? Це сапраўды як яно і ёсць. Але пачакайце-ка. Калі яна прайшла скрозь люстэрка, то дзе мы зараз знаходзімся? А, гэта вось гэты калідор, атрымліваецца. І ўправа тут у рэальным сусвеце была бы сцяна. І дзверы зачыненыя. Але я магу тут хадзіць. Добра. Я магу туды далёка-далёка паглядзець. Мне вельмі хацелася больш такіх момантаў у гульні, калі можна паглядзець у далечыню, ведаеце, каб ну проста паглядзець на гэты сусвет памёрлых. На дызайн. Вось я зноў жа пра тое, што у гульні ёсць вельмі відавочна падзеленыя моманты, калі мы ў небяспецы. What happened to you? Што з табой здарылася? Wait, I know you. You were that boy. Гэта хлопчык Бернард. Was it? Гэта яго душа. Усё, што да яе засталося. He was trapped there, just like I was. I knew his name, but somehow that wasn't enough to send him away. It was like a part of him was missing. А, я зараз разумею, нашай гераіні патрэбна ведаць імя духа, каб адправіць яго, ну, увогуле, супакоіць. І вось атрымліваецца, што з гэтага Бернарда, нягледзячы на тое, што яна ведае яго імя, душа настолькі пашкоджаная, што гэтага недастаткова, каб супакоіць яго. Добра. Ідзём туды, куды нас вядуць. О, бачыце твары? Да халеры твараў навокал. Оп, і яно вядзе ўлева. А што у нас яшчэ ёсць? Hey, that's where those bolt cutters are. So close, and yet so in a different reality. Вось яны, іх амаль не бачна, беленька такой, бачыце, дрыжыць. А гэты рызак, ён ляжыць на тым баку. Калі б мы маглі туды дабрацца і выйсці ў рэальны сусвет. Дверь мерзотная холера. А, холера. Так, мы так просто не пройдем. Gotta get rid of them. A spirit well. I could use some of that energy. Зараз энергию возьмем, а All тут на these что? people, they weren't just killed. Their spirits were ripped apart, broken beyond repair. Духи, якія увогуле зламаныя настолькі, Maybe I што can іх find the one Bernard's missing. I need to look around. карацей духаў не проста забілі, а разарвалі яшчэ іх душы, і такім чынам увогуле немагчыма іх вярнуць, а ніяк. Магу скрозь люстэрка That прайсці? cat figurine was the key. I can't pass through without it. Ага, мне патрэбна адваротна, то бок мне патрэбны чорны каток, каб перасунуцца назад. Ну, між двума сусветамі. Burn, you little fucks. This was yours, wasn't it, Bernard? It's about time you got it back. Збіраем маску. Так, трошки пашкодзіліся. А там ёсць куды яшчэ ісці, не? Не, няма. Просто гледзячы на гэтую колькасць твараў, тут не проста рызня адбылася. Тут, блин, я не ведаю. Ну просто ацаніце проста колькасць твараў, колькі смерцяў было ў гэтым гатэле. А, дарэчы, у меня што ёсць зараз ужо гэтая маска. Зараз Бернарду яе дадзім.
It's time for you to find peace. Bernard. Thank you. Опа, і каточок. Чорненький. Huh. It kind of looks like the one I used to get through the mirror. Feels like it too. Угу. Добре, тоді значить ми скоріше ця доставка. О, ні, холера. А ти не пройдеш сюди. Світло є. Ага. Що ти мені зробиш? Холера. Ми зараз з люстерки виберемося. І візьмемо без спеці, так? Чудовно. Опа, але гэтая пачвара вылезла, блін, у гэты сусвет. No! No! Толькі яна адначасова, яна якраз таки развалілася. Яна зараз адначасова ў двух сусветах. У тым і ў гэтым. Знову йди сюди. Опа. Выбила двери. Убирайся отсюда. Яна сошла в вогуле. How? I couldn't believe it. That thing could travel between worlds. There was no escaping it. І вось у гэты момент я трошки напружыўся у гэтых гульне. Я такі, не будзе тут спакойных... Ну, моманты даследавання будуць, але ніякія гарантыі, што яно будзе зараз. Пакой даследавання. Агляду, калі быць дакладна. Great. Яшчэ Another одна mirror. люстэрка. Locked. Зачинена. Треба знайти ключ. Опа. Знову гэта нейкі агент. New details have emerged. The situation may be more complicated than we expected. No time to explain. You'll get the full report once I get back. Just leave it to me, comrade. Ну, ось він агент нейкі Very компартії. meticulous of you, comrade. Ён, карацей, нешта тут разыскваў у гэтым самым... Ну, у гэтым гатэлі. КГБшник нейкі. Oh no, there's more of them. What has it done to you? Разорваны такія ж, як і Бернард. Так само твары патрабуюць. No names, no Ні імён, faces, ні твараў. no way to help them. Знайсці іх. Твары. Nothing here. At least Ага, у гэтым сусвеце ні халеры няма. А ў тым можа быць нешта? О, маленчык. Увогуле не зразумела, што тут адбываецца. Напісана дрэнная медсястра. Ага, там можна... Так, зараз калі ўжо сказана. То бок медсястра, але рэальна нешта... Можа гэта вось пачвара і ёсць медсястра? Так, тут нешта ёсць. There we go. А, ось ён, кавалачак, ключик. Без праверкі ў тым вымярэнні немагчыма было здагадацца, што ён там валяецца. Так. Гледзячы на час, ужо амаль 3 гадзіны і мне б ужо скончваць. Трэба ісці працаваць. Бо сёння ўсё ж такі
будзе нармальна так праца, трэба ўсё паспець за сёння, я вельмі жадаю. На гэтым буду скончваць, пакіну вас на гэтым моманце, бо ён трошкі расцягнуты ў часе, там яшчэ чаго хапае чаго. Гульня, маё меркаванне, найлепшы Silent Hill за доўгі час. У другі Silent Hill ремейк, на жаль, я не пагуляў, так у мяне ўсё часу не было. Так і не дабраўся да яго. Але калі да таго, як ён выйшаў, зноў жа Bloober Team рабіла і ремейк Silent Hill другога, і The Medium. На той момант, калі выйшаў The Medium, гэта быў найлепшы Silent Hill за вельмі доўгі час. Вельмі доўгі час. У мяне нават паласу запрацаваў. Дайце-ка мне момант. Буду перадаваць вас далей. А далей у нас... Што у нас ёсць зараз? Далей у нас ёсць Зелеліскек і... Мне падаецца ўсё. Так, гэта ўсё. Давайте тады я вас да Зелеліскека накірую. Вам жадаю добрага дня, добрай вам працы. Хто працуе, хто лайдачыць, адпачывайце. Гэта таксама важна. А я пабягу працаваць, бо працы яшчэ хапае. Адпраўляю рэйд. Ён, дарэчы, Зелеліскек якраз пачынае. Цудоўна. Добранька. Добрага вам дня. Пабачымся.